Добрый дзень, добрай нядзелі. У нас раптоўны стрым, і гэта не зусім, у нас даўно раптоўна стрымоў не было па нядзелях. Калі што, чорны экран усё ў парадку, бо трохі ёсць тэхнічная праблема. І сёння будзем гуляць у Clair Obscur, экспедыцыя нумар 33. Гэта даволі выбухнуўшая, скажем так. Глядзіце, якая сітуацыя. Яна набрала мільён копій і прадалася за першыя 3 дні. Гэта не самыя вялікія лічбы за, ну, скажем так, агулам. Вось, гэта далёка не нейкая касмічная суперлічба. Не, гэта вельмі добра, але падавалася бы для нейкіх блокбастараў гэта не той каб шмат. Але ёсць нюанс. Гульня выйшла у геймпасе, то бок мільён проданых копій. Гэта пры наяўнасці ў геймпасе ў гульні. Гульня выйшла ў момант літаральна на наступны дзень пасля рэмастара Oblivion, што для большасці праектаў у гэтым сусвеце, тым больш RPG, увогуле абваліла бы ўсе шансы, любыя шансы на продаж. Мільён пры такіх умовах гэта нешта надзвычайнае. Ну, і яшчэ важнае. Гэты распрацоўшчыкі невядомыя. Гэта невядомыя распрацоўшчыкі, гэта іх першы праект. Таму у такіх умовах прапускаць яе было бы проста спёру Рудзі стрым. У сэнсе, не. Рудзі сам сабе будзе праходзіць. Я зайшоў, я даведаўся пра гульню. Ну, як, я чакаў гэтую гульню. Я азначыў яе сабе. Вітаю, рэдак, дарэчы. Чорны экран усё ў парадку, я яшчэ запушчаюся, бо ёсць трохі тэхнічная накладка у мяне. Мне геймпад не распазнаецца. Вось, яшчэ пакуль з гэтым разбіраюся, таму чорны экран, гульня пакуль не запушчана, ўсё ў парадку. Дык вось, праект. Да што ж такое? У меня ўсё не тое, ўсё не тое. Праект атрымліваецца, што ён вялікі, ну, гэта гіганцкі проста прарыў для распрацоўшчыкаў, якія толькі літаральна у першы раз зрабілі праект. Ён выглядаў цікава. Ну, глядзіце, якая праблема з... Вітаю, Рэгана. Якая праблема у мяне была, чаму я вельмі асцярожна, я чакаў гэтую гульню, але вельмі насцярожна чакаў. Таму што думаў, што яна, па-першае, ну, яна на Unreal Engine, яна выглядае як Final Fantasy, зроблена французамі, то бок групоўкай яшчэ не малавядомай. І таму я думаў, што будзе, ну, поўная фігня, і чаканні мае былі вельмі нізкія. Як справы? Справы добра. Я, між іншым, кінуў глядзець новы сезон Доктара, каб пайсці глядзець стрым. Я чуў, апошні Доктар вельмі файны, так? Ну, па тыпу, вельмі добра. Бо я на Джоді Вітакера трохі спыніўся, дзесь на сярэдзіне кінуў глядзець. Яна выглядае як Hogwarts Legacy, яна выглядае як Unreal Engine, і яна выглядае як Final Fantasy. Final Fantasy, апошнія ітэрацыі Final Fantasy, я не тое, каб суперфанат іх. Ну, ось апошнія, ну, атрымліваецца, колькі там, у нас 15-16 выйшла, так? Ось. Альбо, блин, я зараз уже ў лічбах заблытаўся. Якая там пра каралёў была, і вось апошняя пра пераўтварэнні, карацей, пра гіганцкіх босаў. Гіганцкія босы цікава выглядае, але я ўжо трохі стаміўся ад Final Fantasy, яна, ну, магла быць ненадзвычайнай. Дарэчы, чорны экран усё ў парадку для тых, хто... Дзякую вялікі, што прыходзіце, бо гэта нядзеля, у мяне даўно не было раптоўна стрымаў па нядзелях. Звычайна я гляджу на іх нешта, што самому цікава, але у нас мы зараз у прагрэсе штосьці актыўна праходзім, што і так цікава, і кідаць я гэта не збіраюся. Напрыклад, у нас зараз Alan Wake актыўна праходзіцца, а вось Clair Obscur хацелася б паглядзець. Мне гульня сімпатычна, але мяне раздражняюць пасты ў Твітары. 10 гадоў пасля Final Fantasy не было сапраўднай RPG, вось нарэшце нахрен яны ідуць. Гэтае самае, JRPG-шак крутых да халеры. Ёсць, зноў жа, Рэгана, ты траўмаваная трэцяй персонай, калі ласка, не лічы ўсю персону па трэцяй персоне. Ну, я скажу, што я сам не вельмі... Ну, я скажу так, візуальна яна ўсё яшчэ супер крутая. Трэцяя персона выглядае проста фэцкі. Але сама па сабе гульня, як JRPG-шка, такая сабе. Вось, дык вось глядзіце, якая справа. Тое, што і заўсёды былі, існуе Octopath Traveler, існуе гэты самы. У Final Fantasy таксама інтэрацыі плюс-мінус неблагія. Ёсць персоны, ёсць Yakuza Like a Dragon, для тых, каму не падабаецца фантазійны сусвет. Калі ласка, бойкі бамжэй у стылі JRPG вам могуць спадабацца, Yakuza Like a Dragon, чаму ранна ў гэтым сэнсе.
Вось. Карацей, вы можете пазнаходзіць JRPG да халеры. Таму ну і вось гэтыя самыя тыя, хто выкідвае увогуле Baldur's Gate нахрен 3 ідуць увогуле нахрен. Мо прапусцім усю частку ў горадзе. Глядзі, якая справа, рэдак. Я не глядзеў у Рудзі паглядзеў, літаральна я на фоне глядзеў Рудзі, і я паглядзеў, і я такі, так, гэта маё. Ну, карацей, там проста адна сцэна, і я такі, гэта маё. Вы бачыце, але горад мы праходзім будзем, бо мне патрэбна разабрацца па-свойму ў лоры, і вам прыйдзецца гэта са мной перажыць. Выбачаюся, я пакуль трындзеў, я трошкі не наладжваў. Давайце-ка я сканцэнтруюся на гэтым. Вось. Што я спрабую? Якая ў мяне накладка? Я жадаю з геймпада гуляць, а ў мяне DualSense мой PlayStation-аўскі чамусь не бачыць. Люцик, што такое? Што здарылася, кот? Нешта мяўкае. Не ведаю, куды себе прыткнуць. Хутчэй за ўсё зараз стоміцца і пойдзе ляжаць, я вам тады яго можа ўключу. Нешта яму сумненька. Не ведаю, куды себе прыткнуць. За чорны экран таксама давіцца давіць. Ну так, працягвайце. Так, я усталяваў. Я ніколі не карыстаўся гэтай штукай, мне яна не была патрэбна, але зараз спатрэбілася раптоўна. Спецыяльны, калі, ну, карацей, трансцэнтр геймпада DS4 для вінды. Вось. У сэнсе няводнага кантролера. Вось, ён пабачыў мой DualSense, ён яго бачыць, мне ж не патрэбна яго змяняць. Ну, давайте паспрабуем зараз запушчу гульню. Дзе там мой? Xbox, Game Pass. Вось, можа зараз запрацуе, я не ведаю. І, ну, ён увогуле яго не бачыць. Пры гэтым у Steam ён бачыць, але ў Steam свая, як бы, сістэма, якая перахоплівае геймпады, і яна, ну, як бы, працуе лепей. У гэтым сэнсе. Так, мне падаецца, злавіла. Так, зараз я вам яшчэ гульню захоп зраблю. Ну, хопіць мяне табыць. Так, гульня, зараз вам будзе ўсё. Падаецца, запрацавала. Дзе ён? Ё-моё, гульня, ну што ты так, як гэта, запускаешься? Ой, запуск нейкі дзіўны трошкі. Што зараз гук знік. Што за халера? Так, ну, ну уже, гэта раптоўна... Так, я зараз не тое націснуў. Гэта раптоўна стрым, таму падрыхтоўка была мінімальная. Я думаў, зараз запушчу. Новая гульня, правильно, ніякай падрыхтоўкі не патрэбна. А дзе гук? Чаму я нічога не чую? Хутчэй за ўсё, халера, яшчэ геймпад хутчэй за ўсё распазнаўся, як гэта самае, як дэвайс для гука. Зараз, пачакайце. Где яно? Дзе мой гук быў? Вось, как вы разумелі, чаму я падрыхтоўваю гульні для гэтага самага, для праслухоўвання. Так, не, пачакайце-ка, навушнікі. У мяне гука не ідзе нікуды, вось моя праблема. Гульня. Што за халера? І ўсё яшчэ геймпад не ловіць. Ды што ты будзеш рабіць, а? Я не чую ні халера. Пачакайце-ка, геймпад ловіцца, але неяк дзіўна. Што за херня? О, вось. Не, зараз нормально. Геймпад, пачакайце-ка, геймпад запрацаваў, усё, добра. Як мінімум геймпад запрацаваў, гэта добра. Падказкі на Xbox-авскі геймпад, але халера з ім. Вы чуеце? Я не чую. Я жадаю таксама слухаць. Што за халера? Геймпад у пачатку не трэба. Ну, блін, слухай, я зараз спрабую зусім іншую праблему. І мне гук знік. Падключу геймпад, знік гук. Пры гэтым паказвае, што ідзе ў навушнікі гук. Я не разумею, што за халера. Не, дык там з геймпадам, дарэчы, гэта вельмі цікавая тэма для меркавання. Геймпад DualSense вельмі цікава працуе. У яго ёсць дынамік. Па-першае, у DualSense ёсць дынамік і мікрафон яшчэ. То бок вам не патрэбна нейкі набор, вы можете з геймпадам просто, калі вы гуляецеся ва штосьці, вам не патрэбна навушнікі там пранаць, вы можете на PlayStation просто гуляць як бы праз вось гэты якраз такі геймпад. Але там ёсць значна больш важная штука.
Гэта не дынамік, які мікрадынамік праігрываецца, а ў тым, што увесь у DualSense вельмі крутая сістэма гэтага самага мікравібрацый, у якой вы можете адчуваць мелкія тонкія такія штукі, якія, напрыклад, вы вельмі адрозніваюцца, гэта вельмі складана патлумачыць. Гэта, ведаеце, я спрабую апісаць тактыльнае адчуванне. Уявіце сабе, што вы можете адчуць, як вам страляе ваша зброя. І вы можете адчуць, як у вас там пісталет заглох, напрыклад, захрас. Альбо тое, што вы не можете, ну, у вас нешта адбылося, карацей, дрыжыкі лёгкія па зямлі, дрыжыкі, якія набліжаюцца, і вы можете адчуць, з якога боку гэтыя дрыжыкі набліжаюцца. Гэта вельмі складана апісаць. І як гэта зроблена? Гэта зроблена праз гэты самы, праз сістэму гука. То бок на геймпад сам падаецца гук. Просто падаецца гук, і ён ужо працуе. Я не разумею, дзе мой гук? Куды ён падзеўся ўвесь? Я галоўны камп'ютер перезагрузіў, ну, спецыяльна, каб паслухаць. Ну, мне патрэбна было ўсталяваць вось гэтую штуку для... Мне ўвогуле няма гука. Дзе ўсё? Камп'ютер. Давайте я пераключу навушнікі. Прыладай, ну, то бок, самае відавочнае, гэта тое, што вібрацыя, ну, з-за таго, што яно перадаецца праз гук, для распрацоўшчыка вельмі проста. Вы перадаеце, вось, як гук ідзе, па тыпу, як хваля гука ідзе, такі ж гук вы можете перадаць на кантролер, і ўсё, і у вас ужо ачмурэнная, як бы, вібрацыя. То бок, калі вы чуеце, як штосьці набліжаецца, ну, гэты самы гук, ён і працуе, як бы, 3D часта. Ён паказвае левы, правы канал, так? Уперадзе ззаду эфект ствараецца тым, што тебе перадаецца, ну, карацей, ён як бы гук 3D, як бы, штука такая. Вось, і ты можаш перадаваць гэты сігнал і казаць, дзе знаходзіцца, як бы, кропка, з якой сыходзіць гэты гук. Так вось яны скарысталіся гэтым, каб проста перадаваць у кантролер, тлумачыць яму, што і ён потым імітуе гэтыя гукі праз вібрацыю. Вельмі крутая сістэма, гэта ачмурэная канцэпт, толькі музыкі ў мяне гэтага не з'явілася. Так вось, што я падумаў, што, можа, ён распазнаў DualSense як прыладу для гука, і зараз праз яе спрабую неяк адыграць, але не халеры, просто гука няма. Што здарылася? Бляха, выключыліся навушнікі просто. Я пры гэтым перазапускаў іх толькі што. Ну, я іх толькі што запускаў. Вітаю ўсіх. Вы бачыце, яшчэ тэхнічныя праблемы, ўсё яшчэ запускаюся. Ну, вось. О, так, як мінімум музыка грае. Так, зараз гульню саму. Давайте запустім яе зноў. Усе праблемы, якія зараз я вырашаю, гэта выключна з-за таго, што у мяне PlayStation-овскі кантролер чамусьці не распазнаецца гульню. Не распазнаваўся. А потым пасля гэтага гук у мяне знік. Спадзяюся, зараз гук будзе. Рабду на шакаладкі. Так. Мы пачнем зараз. Вы распавядзеце, як гукі будуць гучаць. Ну і што я? Горад мы будем праходзіць у любым выпадку. Я зноў жа, я толькі трохі паглядзеў і спецыяльна такі не, я буду сам у гэта гуляць. Просто невядома калі. І вось невядома калі гэта зараз. О, і гук ёсць, усё цудоўна. І геймпад ёсць на месца. Ну, цудоўна. Зараз яшчэ Люцик прыйдзе, усядзецца. Люцик, укладвайся давай. Я тебе ўсім пакажу. Не? Не будзеш? Ты да мяне прыйшоў? Ты мой хорошы. Што будзеш рабіць? Давайте зараз код вызначыцца, што ён рабіць будзе. Ён залез на домик, і там, хутчэй за ўсё, доўга будзе сядзець. На жаль, я не магу паставіць камеру так высока, каб вам было бачна. Ну, ён натуральна проста гэтае самае усаджваецца. У сэнсе трэніраваны. Ну, я кажу, наконт персоны. Калі вы глядзелі стрэмы па персоне, і вы думаеце, што гэта ўвесь жанр JRPG, калі гэта ваша першая JRPG, якую вы пабачылі, гэта вельмі скажонае ўяўленне, таму што персона трошкі незвычайная нават сярод такіх класічных JRPG. Канкрэтна гэтая экспедыцыя 33 па выглядзе спрабуе быць Final Fantasy, але пры гэтым персонай таксама. Там ёсць некаторыя моманты, якія дакладна ўзяты канцэптуальна з персонай. Геймплейныя я пакажу, якія канкрэтна, і трохі патлумачу за яе. Але не ўсё, гэта персона не першая, хто прыдумала гэта, я не памятаю, якая JRPG гэта прыдумала. Зноў жа, глядзіце, жанр JRPG штука такая, ён не змяніўся амаль ніяк за 30 гадоў. Ну, вось як ён існуе, і гэта самае. Як яны былі 30 гадоў таму назад, яны такія ж прыкладна гульні і зараз глобальна яны не змяняюцца. Гэта даволі такі кансерватыўны жанр.
Ты глядел усе стрімы па персоне. Ну, шчыра, я задзяўбаўся пад канец фарміць. Я думаў, што канцоўка акупіць мне гэты фарм увесь і доўгае прабіранне скрозь тартар. І я скажу, не купіла мне канцоўка гэтага. Канцоўка неблагая, проста яна павінна была здарыцца 30-40 гадзін раней. Ну, яна чалавечай працягласці, так. Глядзіце, у JRPG-шкі я рэкамендую для тых, хто жанрам незнаёмы, гэта гульня па тыпу запусціў і сядзіш сабе чыліш. Ну, проста патыркаеш кнопкі, таму што бойкі будуць аднолькавыя, грэндзіць шмат, але вы проста глядзіце на візуалы, слухаеце музычку, і вам прыемна з-за таго, што вы простенькія такія камбінацыі як бы робіце і сачыце за сюжэтам. Гэта візуальныя навелы ў большасці сваёй. Яны рэдка даволі складаныя. Так, давайте, а тут навады складанасці ёсць? Так, субтитры, давайте вялікія субтитры няхай будуць, каб вам было бачна. Так, хто кажа, няхай паказваецца, гук які ёсць. Ангельскі і французскі. Не, французскі я не пацягнуў, бачце. Эспаньол, італьяна, польскі, ну ось окей. На ангельскай будзем. Зноў жа, я магу не паспяваць усё перакладаць на хаду, і хутчэй за ўсё не буду паспяваць, бо ў гульні, магчыма, нават паўзы няма, калі яны размаўляюць. Таму мы будзем глядзець кат-сцэны, і я буду вам просто тлумачыць асноўны сэнс, каб вы не згубіліся. Так. Тут у нас няма чаго змяняць асабіста. Падаецца нормально. Добра. Гукі. Всё нормально. Для тых, хто прыйшоў толькі зараз, гэта не зусім акі не захаваны. Я ж нічога не змяніў. Пачакайце-ка. Давайте я обновлю и зараз хутенько зменю конкретно памер субтитров. Няхай вялікія будуть. Як аднолькавы, ён не ведае. У сэнсе, ну, я бачыў сістэму бойкі ў Рудзі, тое, што ён рабіў, ухіленне, актыўнае ухіленне даўно існуюць у JRPG-шках. Ужо гадоў як 10, можа 15. Гэтыя самыя сістэмы падмацоўкі таксама, старальба па ворагах актыўная таксама. Глядзіце, геймплей JRPG даволі часта гэта проста па менюшках вылазіце і ўсё. І гэтую праблему актыўна спрабавалі вырашыць яшчэ ў Final Fantasy, яшчэ ў 6-й Final Fantasy, 20 гадоў назад. Яны дадалі сістэму па тыпу гэтага самага, не пакрокавую сістэму, яны зрабілі па тыпу паўпакрокавую сістэму. Вось, гэта, ну, гэта лагічнае развіццё жанра, таму што некаторым занадта сумна проста тыркаць па менюшках. Вось, персона ў большасці сваёй якраз такі тырканне па менюшках. Ну, яна ўсё яшчэ яна больш кансерватыўная ў гэтым сэнсе. Добра, паехалі. Складанасць. Экспедыцыя эксперт. Вельмі патрабавальныя, наносяць больш пашкоджання ў ворагі і патрэбна ухіленне і парыраванне. Яны проста неабходныя для выканання. Рэкамендуюцца для гульцоў, якія насалоджваюцца складанымі гульнямі з механікамі рэальнай бойкі. Дзеля сюжэта не рэкамендую. Я думаю, можа не варта. Я больш жадаю, дарэчы, сюжэт паглядзець, але і бойка мне таксама цікава. Гуляй давай. Давайте карце эксперт. Калі, я ж думаю, я магу змяніць. Можна змяніць заўсёды па-за межамі бойкі. Ну добра, давайте так і зробім. Паехалі. Яшчэ раз апошняе, перад тым, як мы пачнём. Гук, мне падаецца, трошкі занадта ён падскоквае ў гульне. Можа быць. Цікава, атрымоўваецца, гэтая гульня працягнула тых, хто раней не гуляў у JRPG мо закон сеттынгу. Сеттынг усё. Ну, па тыпу JRPG-шкі людзі не гуляюць людзі гуляюць у JRPG не дзеля баёўкі. Баёўка у JRPG хоць і вялікая, гіганцкая, 80% часу, што вы робіце, яна звычайна вельмі добрая, але вы вывучаеце ўсе камбінацыі літаральна за першыя там 20 гадзін гульні, але вам людзі працягваюць гуляць яшчэ па 80-100 гадзін у яе, так? Прыкалдэс якраз такі ў сюжэце. Калі вас не прыцягвае сюжэт у JRPG-шцы, кідайце. Ну, яно таго не варта. Просто вы згубіце час свой. Таму што ў асноўным якраз такі, ну, канкрэтна Clair Obscur, візуал круты, і я баяўся, што, ну, будзе гэты самы. Як ён? Сумна, карацей, па сюжэце. Калі бы быў сумны сюжэт, нікому бы нахуй не было патрэбна.
MM9, Might and Magic, не, ну, глядзі, гэта трошкі адгалініванне. JRPG-шкі гэта якраз такі данжан, яны адгалініліся як данжан кроулеры якраз такі, і ў іх агульны продакт. І вось Might and Magic якраз такі працягванне хутчэй старой лініі да адгалінівання звычайных RPG, і, ну, зараз сучасных RPG і JRPG. Разумееш, што бок Might and Magic гэта хутчэй не, як бы, дзед, карацей, гэтай штукі, пры гэтым не з'яўляючыся як бы дзедам, скажем, ведаеце, такі адносна новенькі, але пры гэтым паўтарае канцэпцыі старых гулін, супер старых гулін. Ой, сваіх же там першых. Ладно, давайте я то ўсё затрындзеўся, опісваю жанр. Аж муреть, я не ведаю. Это настолько не кайфово. Give someone flowers, you should probably do it before they wither and die. What, the flower? Or Sophie? Ooh, dark. Sophie would approve. Hey, you said it, not me. The others are waiting for you. You're supposed to be helping with the festival. With what? Putting up 3 tables? They'll manage. You underestimate Lumiere's enthusiasm for the expedition. There's at least 5 tables. Marvelous. Have you tried throwing with your other arm instead? If you could hit the paintress directly, that would actually be useful. You know, hobbies don't always have to be useful. I'm enjoying the uselessness of today and readying my usefulness for tomorrow. Гэта настолькі шмат. Я могу? I'll get to do a lot more. Я не могу на паузу поставить. Блин, я вам потлумачу тады ўсё, што адбываецца потом. Hey, you know they gave their lives to lay the trail for us, right? Yeah, I know. Sorry. Yeah. У меня трохи тихая. Мне наоборот подавалося, она подушается. Блин, гук вам хутчэй за ўсё знік. Я подвысил. Yes. Блин, я пропустил. Невозможно поставить на паузу. I'm not sure how to start. After 4 years apart, what do I say to her on the day of her gamache? You're asking me? I don't know. Sun's about to set, so be direct. Hey, Soph, been a while. Could we... Гульня вельмі насычана. За гэтай катсцэне адбылося больш, чым у першых 5 гадзінах гэтага самага персоны 3. Ось, как вы разумели. Так, гуки, давайте адладжу, потому что у гульне нельга ў катсцэнах ставіць на паузу. Гэта шкада. Гэта вельмі шкада для мяне, бо я люблю, ну, ідэальны для мяне варыянт гэта з вами дзяліцца тым, што адбываецца, і пры гэтым яшчэ даваць сабе паузу, асабісты калі шмат ведаў ёсць, і свае нататкі нейкія падказваюць. За гэтую катсцэну я нават з-за таго, што яшчэ пераключыўся праверыць на гук, я збіўся і выніку згубіў. Літаральна 2 фразы прапускаеш і на халеру згубіў усё. Што ўжо вядома? Яны кажуць пра экспедыцыю, тое, што рыхтуецца экспедыцыя, я так разумею, вось яна. Вось гэтыя людзі рыхтуюцца на экспедыцыю. Яны узгадалі нейкі гамаш, але зноў жа я ў гэты момант пераключаўся і я згубіў увогуле, аб чым гаворка.
літаральна секунда і ўсё, і ты прапусціў. У яго ёсць Сафія, знаёмая жанчына, з якой яго стасункі, так разумею, былі. І ён можа падарыць ёй, ну, скажем так, гэтая кветка, ён думае, можа думае над тым, каб падарыць гэту кветку гэтай жанчыне, то ён у нейкіх такіх, не ведаю, карацей, нешта ў стасунках ён. І пры гэтым зноў жа нам вядома, што гэтая жанчына хутка памрэ. Вось гэта літаральна гэта было першыя 10 фраз у гульне. Гэта веды, вы разумееце, так, наколькі наверное насычана, гэта круто. Гамаш, дзень змены ліку на гары за морам. Тлумачыць не патрэбна, я разбяруся. Я, на жаль, прапусціў проста вось, ну, я думаю, што спадзяюся, што гульня мне яшчэ патлумачыць. Дарэчы, звычайна JRPG з-за таго, што, ну, японцы даволі часта ў сваіх гульнях тлумачаць табе нешта па 20 разоў. Па тыпу, яны патлумачылі, потым яшчэ раз праз 20 хвілін патлумачылі, і заўсёды цябе трымаюць, табе не патрэбна вельмі напружвацца, каб што ты нешта прапусціш, таму што табе гэта распавядуць яшчэ 10 разоў, ты можаш, у прынцыпе, ну, не зразумеў зараз, зразумееш у наступны раз. Вось, тут же накідалі і разбяромся пакрыху. Ось. Так. Гамаш гэта як гамон. Ну, зразумелі, гамон. Адправіўся ў экспедыцыю. Так, мне зацікавіла, ну, я да выхаду яшчэ цікавіўся, і мы яшчэ абмяркоўвалі, Арыгана таксама заўважыла цікавая гульня. Вось, яна ў мяне ў віш-лісце вісела, яна выйшла добра ў геймпасе, таму што зараз занадта шмат усяго. Ведаеце, у мяне шмат гулін, якія жадаю паспрабаваць. Блін, як жа прыгожа, у мяне вельмі шмат гулін, якія жадаю паспрабаваць. У мяне ёсць гульня, якую я жадаю паказаць, таму што гэту гульню ўсе стрымяць, Oblivion усе стрымяць, а ёсць Blueprints, які вы, магчыма, прапускаеце. Вось. Так, это, блин, подказки не на той геймпад. А як мне... Ага, я могу контролировать. Добра, это не вельмі карысна. Меню ёсць. База экспедыцыі, статусы. Дарэчы, мы на самой высокай складанасці гуляем, таму давайте хутенька. Так, пашкоджанне, замарожванне. Так, Inverted. О! Нельга палячыць персонаж, добра, станы, аднака падвышае наступнае пашкоджанне, ачараванне, ну, вось стандартныя статусы, у прынцыпе, нічога тут звыш няма. Баунд трошкі новенькі, Exhausted, окей, Дизі. Цікава, Дизі новы. Нешта незвычайнае. Silence і ярасць. Ну, в прынцыпе, нічога надзвычайнага. Реген, добра, бафы розныя. Хуткасць, пашкоджанне і абарона, добра. І ўсё адваротнае толькі на дэбафы. То вось гэта. Усіх добра, у ворагаў ёсць яшчэ палоска, якую трэба можна разбіць. Ага, яна запаўняецца, можна ў выніку аслабіць ворага і... Чым больш моцная атака, тым менш... Гэта самае, ну, карацей, чым мацнее атака, тым больш мы запаўняем яго шкалу разбівання, карацей, можна ворага пахіснуць, разбіць яго, і калі запаўняем гэту шкалу, ён лічыцца разбітым, і яна атрымлівае на 20% больш пашкоджанняў, і звычайна атрымлівае стан на адзін ход. Гэта значыць, што ў ідэале нам патрэбна наносіць моцныя атакі, дарэчы, кажацца, што калі ў атакі некалькі мелкіх атак, то запаўняецца на менш. Таму, у прынцыпе, сілавыя персанажы, якія будуць адну ударавую наносіць, яны будуць больш карысныя праз разбіванне вось гэта. Адчуванне, што 25-й год кампенсуе нам па гульнях за 24-й. Вось ёсць такое адчуванне. Не, насамрэч, у 24-м даволі шмат чаго выйшла цікавага. На жаль, я не памятаю, у мяне неяк усё... З-за таго, што я часта гуляю не ў тое, што вось выйшла, я ў выніку як бы трошкі на некалькі гадоў ззаду, і ў мяне размазваецца гэта, ну, як бы у часе. Ось. Але не, тут, ну, вядома, як бы вялікія вельмі рэчы выходзяць. На высокай складанасці дыялогі будуць на 30% даўжэйшыя. Зразумеў. Блін, я ўсё не тое націскаю, таму што геймпадаўская падказкі. Так, кветка для Сафіі. Узяць? Да, давайте возьмем. Там вельмі сумна ён пажартаваў па тыпу у пачатку, што кветка для Сафіі, і дзяўчынка падыходзіць такая, ты бы лепей яе прыйшоў, ну, і падарыў ёй, пакуль
пакуль яна не знікне, не завяне, вось. І ў тым справа, што яны слова завяне выкарыстоўваюць яшчэ і для смерці. Ось, і атрымліваецца, што па тыпу... І ён кажа, што пакуль хто не завяне, яна альбо кветка. Ну, ось такая штука. Ось. І ён ведае дакладна, што чалавек, Alright, let's go. Ніколі, I'll ты хутка. accompany you there. Are you ready to see her again? Ніколь. Yeah. Been ready. Я нават і блізка не такі хуткі, так? О, я могу хадзіць, давайте, будем пантово хадзіць. Трэба скілл, які накладае брейк. Там сказано, што брейк накладывае любая атака. Не? Зараз. Блин, где там? База, так, брейк-бар. Калі атрымліваюць пашкоджанне з любой крыніцы. Вось такая штука. У колькасці раўнай пашкоджанню. То бок, чым вышэй пашкоджанне, тым больш запаўняецца. І калі яна поўная, то атрымлівае статус брока. Добра. Другі абзац. When the break bar is, калі запаўняецца поўнасцю. Ну, і гэта я зразумеў. Не, я гэта не прачытаў, гэта я зразумеў. Просто, што яна запаўняецца. Ну, запаўняецца кала. Опера. Добра. Што у нас яшчэ ёсць? Мы можам... я магу бегчы, добра. Ёсць. Што-небудзь яшчэ? Магу скакаць. Не зусім разумею, навошта мне скакаць будзе ў гэтай гульне. Але калі ёсць, значыць патрэбна. I set up these grapple shortcuts. Nice, huh? Don't tell your sister, though. I sort of borrowed the hooks from the Expedition Academy. Wish I had them when I was working as a courier. Не халера яны адаптаваліся ў гэтым сусвеце. Ён дакладна, я ўпэўнены, што быў раней... Ну, па выглядзе, так. Гэта рэальна, ну, Францыя, Парыж, ён і быў Парыж, але нешта паламалася ў гэтым сусвеце. О! А што за вібрацыя? Так, блин. Я не ведаю, вам чуйна, не чуйна геймпад, бо ў Алане Вейке я яго адключыў. Вібрацыю увогуле, бо вам перашкаджала. Але гэта заўсёды вельмі прыемна. Come on, Gustav, speed up a bit. Sophie will have already gamaged by the time you've arrived. My head. Ну, карацей, гамаж гэта момант, калі яна можа памерці. Блін, якая кайфовая, а? Вось наколькі месцамі асяроддзе бесталанна зроблена ў рэмейке 7-й фіналцы, ну, просто месцамі просто бесталанна. Я шчыра вам скажу. Асабісце, калі вы гулялі ў рэмейк 7-й фіналкі, ён месцамі ачмурэны, а месцамі, ну, такая лухта просто лянотная. Вось гэтае піяніна, фортэпіяна, выбачаюся, яно просто тут стаіць, просто з ніхера. І гэта настолькі дадае стылю гэтаму месцу. Гэта не 20-е фортэпіяна, якое мы бачым тут па дарозе, так? Яно, ну, тут ёсць стандартная патык-клас, это вядома. Але гэта фортэпіяна просто настолькі... Хтосьці яго сюды прынёс, разумееце? Хтосьці яго сюды прапёр, каб пасядзець і пагуляць аглядаць вось на вуліцу глядзець. Гэта настолькі круто. І у Final Fantasy ў той жа момант у 7-й, у рэмейке былі на адной з самых знакамітых Final Fantasy у 7-й. Самая, можа быць, знакамітая ўвогуле сярод усіх. У яе рэмейке Skybox, блін, крывы. Там просто крывы Skybox у вельмі прыгожым месцы. Да ён просто крывы, ты глядзіш такі, у цябе Skybox там палез. А там сцэна не такая па таку на 5 хвілін, ты заўважыў. Не-не-не, ты лазіш там на гэтым узроўні, нармальна так гадзінкі 2 ты губляеш. І ты бачыш крывы Skybox просто. Ты бачиш, як він не сутикається з асяроддям просто. Город зовецца Люм'єр. Угу. Я пропустив момент, коли на гэта казалі. Ось. Бачите, вось гэтай рэчы, яна як бы настолькі круто, а? Ну, ось, я люблю, калі прадумана, ну, асяроддзе можа не мець аніякага сэнсу для мяне, і я буду задаволены, мне будзе нармальна. Але вельмі важна, калі вось гэтыя дэталі, ведаеце, яны маглі паставіць скрыню, так? Просто скрыню у гульне. І скрыні ў гульнях гэта даволі часта, давайте пашкаджаць.
Скрыні ў гульнях гэта звычайна поўная херня, таму што яны не да свайго месца, гэта не склад нейкі, вось гэтыя скрыні гэта клухта, напрыклад, ну, на мой погляд. Вось, таму што гэта лянотная звычайная рэч, якую ставіць проста як аб'ект, каб не было адчування пустаты, ведаеце, візуальны шум стварыць. А ёсць аб'екты, вось як той фортэпіяна, і вось яно крутое. Can't believe Sophie already turned 33. Наконт левой рукі там ужо... Thanks. She's popular. I'm sure she already has a necklace full of flowers. I can imagine. Поўная кветак. Ну, гэта самае. Каралі поўныя... Каралі поўныя кветак. Цікава, пра што гэта увогуле гаворка. Так. Горад завецца Люм'ер я прапусціў. Так, это калі табаўся левая рука ў панчатцы ці пакласці пратэз. Ну, ён хутчэй пратэз, таму што яна сказала, паспрабуй кінуць камень па тыпу сваёй левой рукою. Можа быць, тады сапраўды ў гэтую самую, у ведьму трапіш, якая, ну, пра якую я праспалярыўся, калі ў Рыўдзяны Стрмах быў. Пра ведьму яшчэ дабяромся. Стрымы Руді я больш слухала, чым глядзела і з тэлефону, таму зараз мне цікава на норм экране паглядзець. І тут ён падняў левую руку, быццам пачуў. Угу. Так, пачакай-ка. А вось сюды. Я просто, ну, асяроддзем настолькі заняты. Я быў у Парыжы, але толькі на пару дзён, літаральна там, ну, не праездам, а камандзіроўка была. І, ну, літаральна паразмаўляць людзьмі хутчэй. І гэта... Я паспеў пабачыць Парыж, але не вельмі паглыблена. І таму з горадам я мала знаём. Мне там некалькі арыентыраў толькі штосьці гавораць. І гісторыю Францыі я ведаю, ну, так сабе. Таму я як бы... Калі вы бачыце тут нешта там гістарычна, нейкія спасылкі, нейкія рэчы такія, дзяліцеся, калі ласка, бо я не знаёмы з Францыяй амаль. What? Не, скакнуть нельга. You look tense. Ты выглядаешь напруженно. Yeah. Ну, тут по ситуации зразумела. I know what you need. A little jewel. Не халеры сабе ў рашэнне праблем. Карацей, давай табе дуэль патрэбна, каб трошки развеяцца, разумееш? Come on, it'll loosen you up. You can't go and see Sophie all somber and tense. Окей, ну я так разумею, гэта сэнс туторыяла. Не дапрацавалі, трэба знайсці каточка і зрабіць тэст. And if you win, I'll give you something you can use with your Lumina converter. Конвертер Lumina, чтобы гэта не было. Yes. Жадаю. Калі ласка, туторыял. Так, кола бойкі. Можна атакаваць, нацэліцца, выкарыстоўваць здольнасці, вы на гэта ўходзіць пункты дзеяння. Разумею. Таймлайн, тут пакрокавая бойка, вядома, хто калі ходзіць. Атакі атрымліваюць... Ага, звычайна атака, каб атрымаць сабе пункты. Цэль у мяне адна толькі можа быць. Рабіце больш дзеянняў з оверчарджам. Зараджайце руку густава, каб наносіць пашкоджанне, парыруе і, ну, на маёй складанасці, як яна указала, мне абавязкова патрэбна навучыцца парыраваць і ухіляцца. Зачаму трэба пабіцца? Ну, французы. Так, ход крока. Ход крока, божа, варожы крок. Ход, ён не крок, ён не крошыць нікуды, яны ходзяць. Так, звычайна яны робяць одно дзеянне па ход. Так, можна абараняцца. Маэль зараз будзе атакаваць. Як мне абараняцца? У гэты момант я магу... вось, справа можна ухіліцца і парыраваць. Добра, зразумеў. Што далей? Кола здольнасцяў. У іх ёсць да 6 здольнасцяў. Паспрабуйце выкарыстаць. Добра, давайте там. Люм'ер Assault. Нізкае фізічнае пашкоджанне, 5 удараў. Крытычныя удары генеруюць дадатковы яшчэ зарад. Што такое зарад? Што такое зарады? Ну ладно, разбіраюся ў бойцы пакуль. А маглі б выпіць віна і з'есці гэтых мяккіх французскіх булак? Вось.
Не, зноў жа, бойку мне патрэбна навучыцца. А, вось, злева апісанне. У Юстава две здольнасці, Люмьер Асолт і Оверчардж. Ён можа выкарыстоўваць атакі і здольнасці, каб зараджаць свой Оверчардж. Гэта вось справа, зразумеў яго здольнасць. І выпусціць моцныя атакі за сваім Оверчарджам. Добра. Люмьер Асолт, каб зараджаць Оверчардж, калі мне патрапіць. У правильны момант, калі націснуць падвысіць эфект. Я не разумею, калі там ідэальны парыраваць. Той ж самы таймінг. Зноў. І зноў. Ага. Калі кожную атаку запарыраваць, то контратака на этом месте. Таму ёсць плюсы у гэтых самых, я так разумею. У атак, якія шмат атак наносяць, у іх больш верагоднасць, што вораг іх не запарыруе. Цікава, ці ворагі ўмеюць парыраваць ці не. Так, у нас Оверчардж поўны. І што гэта такое? Гульня. Оверчардж, вось калі ён зараджаны. Чым больш у меня зарадаў, тым больш пашкоджання. Добра. For those who come after. Трэба яшчэ зразумець таймінг атакі. Ворагі не крочаць, а баёўка пакрокавая. Пачакай. Ну гэта мае сэнс. Глядзіце, я проста, калі гугліў гэтае пытанне, як гэта... Нейкі чалавек мяне пераканаў карацей у тым, што правільна казаць, калі ў цябе хады, то бок як гульнявы ход, так? То ён як бы ход, так? А калі ты не пра гаворка не пра канкрэтна пра гульнявы тэрмін, карацей, правільна па тыпу назву ход. Пакрокавая бойка тады атрымліваецца трошкі канфліктуе, так, я згодны, што яно абсурдная трошкі сітуацыя, я б гэтым, дарэчы, не думаў. Вось, мяне пераканалі, і я такі, добра, я буду так рабіць. Вось, але я зараз ты мяне амаль мегапазерскі ты пачынаеш, мне сумняваецца, я пачынаю. Так. You won. Now, don't you feel better? I see your smile. All right. Now, let's go find Sophie. А то бок казаць паходавая, я арыгана шчыра не ўпэўнены зараз. Мяне пераканалі, што ў шахах, у любой як бы ход гульца такога-то. То бок гэта правільная па тыпу форма, таму што крок гэта адпаведна па кроках. То бок гаворка пра крокі канкрэтна, то бок ты ходзіш кудысьці. Вось, а не раунд у... То бок ёсць раунд, ёсць ход. Ты можаш, гэта падобныя, скажем так, тэрміны. Вось, гульнявыя. А вось крок у гэтым сэнсе выкарыстоўваць падобна неправільна. Вось такое мяне пераканалі. І, не ведаю, карацей. Тады атрымліваецца яна бойка... Мне проста падабаецца, калі яна пакрокавая, яна не гучыць, не кладзецца лепей. Таму што я нават не здумаўся на гэтую таму, што як тады называць гульні такія. I saw her near the red and white tree. А калі ў свой ход вораг робіць крок наперад, то, вось якраз такі рэдак ты якраз такі тлумачыш, навошта гэтая розніца, таму што ў цябе ў ходзе могуць быць крокі. Па тыпу, просто персонаж ходзіць, напрыклад. Вось, таму гэта якраз такі дзеля таго, як бы часткова ў гэтым-то і сэнс, як бы ход замацоўваецца, таму што ёсць слова хадзіць, як бы ход, слова не нейкае такое надзвычайнае, правильно? Мы можам хадзіць, і мы не толькі крочым, мы і ходзім яшчэ. Вось, і атрымліваецца, што як бы пад гульнявы тэрмін уходзіць ход, а калі маецца на ўвазе перасоўванне персонажа, то можна выкарыстоўваць крок. Але атрымліваецца тады паходавая бойка. Гэта лагічна было бы мегапазерскі. Пры гэтым я сам не ўпэўнены. Вы разумееце, я расказваю вам штукі. Казаць пакрокавая, натуральныя мовы не заўсёды павінны быць лагічнымі. Мне падабаецца гэтая думка. Давайте называць мне падабаецца ідэя называць гэта пакрокавай, і раз уж мяне пераўпэўнілі, што трэба хадамі карыстацца, калі чарга наступае персонажа, па тыпу ініцыятыва наступіла персонажа, то тады ён і ходзіць. Так. Гучыць лагічна, так. Так, чырвонага і белага дрэва. Чырвонае і белае? Дарэчы, так, у іх пялёсткі вось гэтыя, якія лётаюць, яны чырвоныя і белыя, паўсюль выкарыстоўваюцца колеры чырвоныя і белыя. Прыгожыя, падабаецца.
А ў чым дрэва, так? А дрэва гэта бачна адсюль альбо не, мне цікава. Магу адсюль яго бачыць? Добра, не бачу адсюль. Ідзем. Oh, the plaza is lively. Why Well, people so like to this is about celebrate the gommage is still a mystery to me, but oh well. Невядома, чаму людзі святкуюць гамаш. Ну, вось гэта гамон. Такі адбудуцца. О, прыгажосць. Ну, мне цікава, як гэты сусвет працуе, потому што з ім здарылася. Я сумняваюся, што ў 40-гадзіннай гульне будзе адказы на ўсе мае пытанні, якія яна стварае, але, як я ўжо казаў, не заўсёды вам патрэбны адказы. Ну, каб усё было круто, вам не абавязкова, каб вам адказалі на кожнае ваше пытанне. I've always found it beautiful. I don't really understand. You and Sophie broke up so long ago. Ага, яны разышліся. Clearly, you never got over her. Why'd you wait until today to say something? It's a bit late, isn't it? Я слухаю зараз, што ён там кажа. У той жа момант. А, вось оно, чырвонае і белае дрэва. І вось яго пялёсткі паўсюль проста. Пачакайце-ка. Гэта ж дрэва, так? Якія пялёсткі? Гэта лісты проста? Яны проста выглядаюць як... А, так, сапраўды, гэта лісты. Я думал, гэта пялёсткі. Не, гэта лісты. Лісце ўсё. І хапа яшчэ адной часткі, белай. А, угу. Sophie's down there. Глядзіце, якая справа для тых, хто толькі далучыўся. Драма, скажем так, у тым, што Гюстав, вось гэты галоўны герой, ён зараз сустрэнецца з жанчынай, якую ён кахае, усё яшчэ, не гледзячы на тое, што яны разышліся. І даўно ўжо разышліся. І яна памрэ сёння. Вось такая штука. Good luck. I'll be here for you if things don't go as planned. Што цікава, ну, наконт візуалу выглядае такім мяккім. Святло. Яны змянілі асвятленне гэтага самага Unreal Engine. І ўжо гульня выглядае па-іншаму. Просто асвятленне. Пры гэтым мадэлькі абсалютна, ну, большасць усяго таго, што выдае як бы Unreal Engine, якраз такі оно як бы застаецца на месцы. Вось. Вельмі важна паглядзець яшчэ, як выглядаюць партыклі, і тады, калі яны адрозніваюцца такіх дэфолтных Unreal-аўскіх, то гэта адразу проста яшчэ 100 балаў на стыль атрымліваецца. Так-то, ну, у прынцыпе, скажу, вось гэты эфект, ён вельмі Unreal-аўскі, вось гэта, які ўніз вядзе. Тут нічога такога надзвычайнага, і ён трошкі мне не вельмі падабаецца, я не вялікі фанат. Ён вельмі прыгожы, але я проста яго шмат дзе гэты эфекты бачу ўжо, і вока чапляецца за такія штукі. Там была невялікая каманда, чалавек 30. Гэта ачмурэнна. Ну, я ўжо казаў, чаму ўвага такая гульне? Глядзіце, гэта новая студыя. Так, яна з былых працоўнікаў Ubisoft, наколькі я ведаю. То бок яны усе прафесіяналы, гэта не па тыпу новыя людзі. Але нават такой камандзе ўсё роўна складана прарвацца і стаць, ну, штосьці крутое зрабіць, таму што, ну, яны прызвычаіліся працаваць у вялікай студыі, у якой ужо наладжаны працэсы. Яны могуць, ну, вялікіх памылак нарабіць за проста арганізацыю сваёй працы. І зрабіць тайтлы, які вылучаецца на фоне астатніх, гэта складана ў любым выпадку, неважна, колькі вы крупны, альбо мелкі, я кажу, ачмурэнна, вялікі альбо мелкі распрацоўшчык. Невялікая студыя, у 30 чалавек, ну, 30, гэта сам ж даволі да халеры для гейм-дэвелапера ўжо, не гіганцкая студыя, але ўсё ж такі. 30 чалавек рабілі самастойна асабіста, як бы выйшлі літаральна на наступны дзень пасля рэмастара Oblivion, і ўсё роўна прыцягвае ўвагу. Ачмурэць. Ну, індзі не індзі, глядзіце, там дакладна быў спрацаваны вельмі добры нетворкінг, хутчэй за ўсё яшчэ яны дамовіліся з нейкімі інвестарамі. Вось, на гэту справу. Дарэчы, наконт інвестыцый, Францыя даволі асаблівая краіна ў гэтым сэнсе. Я вам раскажу яшчэ пазней. Вельмі цікава падыход да мастацтва. Ну, The last few days meant everything. Can we talk? Gustav. I love you all.
That's for your, if there's room. There's always room. You know, I'm MSG. sorry that... I You miss don't you need too. to. Okay, You go. you. You know how I feel? I wish things had been... You know, I often think... Another path, you know, another future. Still can't finish your sentences, can you? Yep, that hasn't changed. I missed that. I never faulted you for wanting to believe. You're fighting to change things. I understand, just... in a different world, right? We'll break the cycle, so she can't steal anyone else's future. Stubborn people change the world. And you are the most stubborn person I know. Thank you. Walk me to the harbor? Yes. Наконт карцей мастацкага, ну, я думаю, катсцена плюс-мінус зразумела. Зараз я поназіраю. Добра. А я просто за анімацыяй сачыў, па тыпу вось гэта... Вау! Нават ён пралічваецца ў гэтым асяроддзі. А яна пралічваецца? Так, яна таксама пралічваецца. Ён, глядзіце, ён крокі пакідае ў лужыне. Ну, дарэчы, што дзіўна, там просто, там не зямля, там просто па тыпу вода. Што такія следы застаюцца, але ўсё ж такі ён пралічваецца, і нават усплеск невялічкі пакідаецца, то бок ён як тыпу чалавек, ну, істота лічыцца. Ну, просто заўважаеш такія мелкія моманты, яны круто, калі такое робяць, бо, ну, як гэта насамрэч больш ад рукавіка залежыць, там накладваецца эфект, і ён паўтараецца для ўсіх. Ось, але наколькі ўсё ж такі здольнасці рухавікоў палепшыліся за, колькі гадоў уже прайшло, я ўсё ж афігеваю ад некаторых рэчаў. Што я? Пра асаблівасць Францыі. Пра асаблівасць Францыі. У Францыі ёсць праграма, да якой гіганцкія грошы круцяцца, у якой робяцца праекты. Калі вы робіце вы француз, там, французскі падаткі, карацей, плаціце ў Францыі, і вы умовы зараз вы бачыце, для тых, хто ведае сапраўды, як яна працуе, і пасля мяне, пасля таго ўсё, што я вам скажу, гэта лепей пераправерыць, але што я ведаю, у іх ёсць праграма, якая дапамагае мастацтву ўвогуле, і вельмі лёгка выдаюцца сродкі на розныя культурныя праекты. Бо калі вы робіце любую мастацкую дзейнасць, гульні, фільмы, робіце гэтыя самыя, там просто нешта яшчэ, хоць што, музыку, ўсё гэта, вам ёсць падтрымка ад дзяржавы, вы можаце набыць гранты на тое, каб гэтым займацца. У гэтым асяроддзі, і гэта ўжо цягнецца вельмі доўга, вельмі доўга. Ідзе, ёсць камісія, якая ацэньвае гэты вось нюанс, ну, як бы, па тыпу, ці можаце вы такое рабіць, што вы там плануеце рабіць, і па тыпу яна можа выдаць вам гранты, калі што. Вось. Гэтая штука ёсць у некалькіх краінах, гэта не нейкая асаблівая штука толькі ў Францыі, у розных краін ёсць у розных фармаце такая штука, якая падтрымлівае па тыпу культуру гэтай краіны. Але ў Францыі да халеры грошай уходзі на гэта.
па тыпу гіганцкая колькасць грошай насамрэч круціцца канкрэтна ў гэтым. Таму у Францыі, калі вы сачыце за, ну, па тыпу, як гэта, за рознымі цікавымі вельмі мастацкімі, асабіста анімацыя, напрыклад, французская, яна вельмі вылучаецца, вельмі асаблівая. Яна развіваецца, можа развівацца ў сваіх нейкіх напрамках, якія не могуць быць развівацца, скажем так, просто паўтараючы Голлівуд, скажем так. Яны не абавязкова купаюцца, гэтыя праекты, яны часта не купаюцца. Там ёсць, у гэтай сістэме ёсць шмат распіла просто бюджэтаў і карупцыі таксама. Такое таксама прысутнічае, нікуды гэта не падзяваецца. Але як вынік, у Францыі ёсць свая, як бы, свой унутраны рынок, які, ну, вось гэтым рознага мастацтва і культурны рынок, які выкарыстоўваецца ўнутры самой краіны і не ідзе на экспорт увогуле. І гэтым карыстаюцца самі французы. І ў выніку гэтая штука рыхтуе кадры, якія потым робяць вельмі крутыя праекты, вельмі вылучальна і візуальна і па-рознаму. Клэр Абскур можа ранавата мне пакуль запіхваць у гэтую штуку, таму што я не ведаю, атрымлівалі яны гэтую рэч альбо не. Проста гэта вырасціла, скажам так, пакаленні ўжо спецыялістаў, некалькі пакаленняў спецыялістаў, якія маюць свой візуальны стыль, які не паўтараецца нідзе ў сусвеце, таму што яны маюць магчымасць эканамічную проста рабіць усё з нуля, прыдумваць свае канцэпты з нуля і рабіць і канкурыраваць унутры як бы сваёй краіны. Гэта вельмі крута і, ну, ведаеце, што яшчэ французы шмат, большасць французаў не ведае ангельскую, то бок яны, для іх робяцца прадукты звонку, яны трапляюць на французскі рынак, але пры гэтым яшчэ ў іх ёсць здаравенная, як бы, свая тэрыторыя, на якой вы, калі палупаецеся, на жаль, там не будзе ніякіх перакладаў на ангельскую, увогуле у шматлікіх гэтых праектаў няма перакладаў. Вось, але вы можете ацаніць як мінімум візуальны стыль. Таму гэта такая рэч, на якую, калі вы шукалі чагосьці незвычайнага для сябе візуальна, то вы можете паколупацца у французскім, як бы, увогуле таго, што яны робяць, і вы можете познаходзіць у нейкія праекты, дзе вы не пабачыце нідзе больш. Ну, про іх проста няма нідзе. Так, я магу... выключацца, і вось яны тады з'явіцца. Гэта тлумачыць... Так, зараз. Пакуль вы гулялі, я паглядзеў слоўнікі, у іх няма слова пакрокавы. Таму я думаю, што гэта калька да пашагавай. Так, пры гэтым ё выразы кшталту ход канём. Таму варта пашукаць яшчэ, мо ёсць і лепшы нейкі адпаведнік, хадоў па чарзе, напрыклад. Ну, вось цікавая тэма. Ну, карацей, можа быць, тады мне не нахлусілі, мяне пераканалі. Я не памятаю, хто мяне пераканаў просто з хадамі ў гульне, а не крокамі ў гульне. Вось. То не памятаю, карацей. Нехта мяне пераканаў, і ў выніку я такі, ну гэта мае сэнс. Я не памятаю чаму. Я ўжо просто паўтараю гэта і паўтараю. Вось. Гэта тлумач, чаму я больш за ўсё люблю французскае кіно. Вітаю. Вітаю, Вячеславіч. Гэта вельмі цікава. Я рэальна рэкамендую. Таму французскае кіно ёсць, французскія спецыялісты. І вы можете падумаць, што па тыпу ў гульнявой індустрыі Ubisoft гэта па тыпу адзіная французская студыя. Не, там гіганцкая колькасць студый, якія робяць літаральна ўнутраны рынок. Ну, гіганцкае параўнанне з Японіяй херня, але вы можете знайсці праекты, якія вы не можете нават сабе патлумачыць, чаму вы іх прапусцілі. Ну, ўсё проста, там нават можа ангельскай не быць. Вось, яна не будуць не папулярныя, але зноў жа, для тых, хто любіць пашукаць штосьці гэткае, ведаеце, просто новенькае для сябе. О. Добра. Дзе я гэта бачыў? Якая ж гульня заігрывала са сметніцамі? Трэба праверыць усе сметніцы. Сметніца, добра, звычайна, нічого. Толькі тую можна паканаць. Вось гэту можна паканаць. Нормально. Блин, нешта не ў парадку. Мы зараз усе сметніцы пераправяем. Бачыце сметніцу, крычыце. Мае улюбёныя гульні за апошнія гады, падаецца, усе зроблены еўрапейскімі студыямі. Так, амерыканскі стыль ужо прыеўся. Ну, ён з часам пакрыху прыедаецца ўжо, ну, тым самым верстачам. І ён, скажем так, ён не эксперыментуе. Усё менш і менш ён эксперыментуе, а людзям падабаюцца новыя рэчы. Ведаеце, ну, ёсць такая штука. Кожны, неважна, наколькі вам штосьці падабаецца, калі вам шмат гэтага, ну, як бы атрымліваеце, занадта шмат, то вы ад гэтага стамляецеся. І ў пэўны момант яно вам надакучвае, але у людзей ёсць две рэчы, карацей. Гэта жаданне пабачыць нешта новае і не любоў да новага. Людзі не любяць новае вельмі часта. І вось такая вось херня.
Любыя эксперыменты гэта рызыка, гэта губленне бюджэтаў, гэта кошты, гэта не ну разлаваныя людзі і абавязкова, калі толькі ты эксперыментуеш, ты злуеш людзей. І ў выніку індустрыя часта, любая індустрыя такого плану, як гульнявая, яна запрасае трошкі ў моманце, калі яна трохі не змяняецца ў часе, яна просто застаецца аднолькавай. Ось. Сарыйскі стыль найлепшы. Усе стылі найлепшыя, я скажу. Усё круто. Любая херня, якую вы можете сабе выдумаць, гэта круто. Я люблю эксперыменты. Я люблю, калі я бачу штосьці, чаго я не бачыў дагэтуль. Ну, скажем так, для мяне навізна, ведаеце, ёсць пакуль у Clair Obscur насамрэч няма шмат элементаў, ну, такіх надзвычайных, але яны добра скампанаваны. Ну, з таго, што я бачу, гэта даволі стандартная JRPG, пакуль што шмат у чым, але пры гэтым яна адчуваецца свежо, таму што гэта камбінацыя стыля, візуала, як яна сціснутая. У JRPG застаялася наадварот японскі падыход. А тут у гэтага ёсць у JRPG дотыкі еўрапейскі, які адчуваецца як вельмі свежая. Oh, hi, Sophie. So Gustav really did come, huh? Yeah, he did. I knew he would. Быццам бы ўся яна гаворыць так, быццам бы Густав не стаіць вось літаральна тут. Цішэй патапою можна нас пачуць. Усе сышлі? Everybody already left? Yeah. Everybody's heading to the harbor. Усе ідуць да порту. Sophie. Looks like you still have a lot of flowers left. Well, there are less and less people to buy them. I just wish you didn't have to wear one. Tiffany. I should finish cleaning up here and join everyone at the harbor. See you. See you. Я не буду перакладаць усе дыялогі, сэнсу ў гэтым не толькі... Як пераключацца зноў персонажа? Блин, як? Вось так. I can't imagine what you're going through. I'm fine. I'm fine. I've lived 33 good years. Look around. We've had our whole lives to prepare. We're all fine. Mostly. I'm not fine. You will be. Я не буду перакладаць усё, бо сэнса няма. Асноўны канфлікт я ўжо патлумачыў. Для тых, хто далучыўся, не ведае. Мы зараз гуляем як бы за Гюстава, гэта галоўны персонаж, і Сафія гэта дзяўчына, ну, жанчына, якой 33 зараз, якую ён кахае, але яны разышліся даўно-даўно. Яна сёння памрэ. Вось у гэтым сумныя як бы іх адносіны, і ўсе ведаюць пра тое, што яна памрэ, і гэта як бы асноўны зараз сумны момант гэтага ўсяго, і яны робяць... Цікава, што яны здабываюць гэту халеру незразумелую каменную. Навошта яна ім? Добра. Вось такое кароткая вам завязачка для тых, хто зразумець сумны, маўклівы кантэкст таго, што адбываецца. Людзі святкуюць момант, калі частка з іх, бачыце, людзей з кветачкамі на іх папранутыя. Гэта людзі сёння памруць. Вось, сабраліся групы, размаўляюць, і вось шмат у каго ёсць гэтыя, ну, я не ведаю, Люцик, што такое? Што здарылася? Чего ён там захрасла? Софія? Ідем са мною. Ось, размовы будуць? О. Людзі сабраліся перад паходам у порт, размаўляюць у апошні раз. Oh, Sophie. Marie. Your flowers. I didn't know about. I thought you were younger. О, вось яна не ведала, што... Ну, глядзіце, у яе самой таксама ёсць гэтыя кветкі. І яна не ведала, што Софія таксама. And yet you didn't have children. I'm not having this conversation with you again. Not today. Do you care so little about the future of Lumiere? How can you be so selfish? I'm not selfish enough to bring others into our doomed world. I know we are not many to think like this now. And it destroyed my relationship with the person I loved the most. Now, if you'll excuse me, I'd like to spend this moment with him. And you should cherish this moment with your daughter.
Sorry. See you at the harbor. Good luck, Mary. У іх даволі канфліктна адносіна, ну, ось, з Маріяй. Два погляды на гэты сусвет. Пазіцыя Сафіі, што яна не гатова прынесці ў гэты сусвет, згінаючы сусвет, яшчэ новую жизнь. О, можна залазіць, ні халеры сабе. Вось для чаго скокі, можна караскацца. Вось, не жадае прынесці ў гэту сусвет, згінаючы сусвет новую жизнь, а пазіцыя Марыі якраз такі ў тым, што як бы, блин, як жа, хто будзе думаць аб Люм'ере, вось гэты горад, які вельмі нагадвае Парыж. Я быў у Парыжы ўсяго 2 дні, ну, просто літаральна там на вельмі кароткі момант, я не вельмі знаёмы з горадам. Я ездзіў не ў турыстычны сезон, гэта была гэтая самая, як яна, камандзіроўка, і турыстаў амаль не было, каб вы разумелі, гэты самы, вось я кажу, што па тыпу, о, блин, там нешта, блин, кабзда, людзей шмат, душна, непрыемна. Карацей, для мяне зусім іншае меркаванне. Для мяне вось гэты паўпустыя вулачкі, вось такія прыкладна, так? Ну, не такія, ну, вы разумееце. Як бы горад, у якім, ну, жыццё ёсць, ён актыўна, але вось самы цэнтр Парыжа, даволі спакойнае месца. Шмат мелкіх вулачак і як бы ўсё простенька. І вось на падобным такім вось скрыжаванні, вось як гэта, вось тут, мы вось тут пераходзілі дарогу, каб вы разумелі, тут па тыпу машына выязджала, і чэл, вось тут ёсць па тыпу пераход быў і светлафор, так? Але светлафор такі па тыпу, ён ёсць, але тут, ну, 3 машыны праязджае на падобнай плошчы, разумееце. Выглядае так, быццам бы тут да халеры руху будзе, але, ну, літаральна амаль нічога. І там чэл карацей стаіць на скрыжаванні. Мы пераходзім. О, нарэчы, можна паглядзець. Людзі, калі, якія хутка памруць, ну, з якімі адбудзецца гамаш, яны пакідаюць свае рэчы тут. Так, каб іншыя маглі імі скарыстацца. Давайте глядзім. We can use that. Оп, мы нешта нават знайшлі для сябе. Колер люміны. Дык вось, і мы пераходзім дарогу, пераходзім вось так. І там стаіць чэл, для яго загараецца зялёны, потому ён павінен ехаць. А чэл нешта, просто ведаеце, ну, такі, глядзіць просто на дарогу і такі глядзіць на дарогу кудысьці на дамы, такі просто, ну, любуюцца па тыпу відам, у машыне сядзіць. За ім стаіць яшчэ 4 машыны. Зялёны свет. Праходзіць 10 секунд. 10 секунд маўчання, зялёны свет, чарга машын, аб'ехаць яго немагчыма, ён наперадзе стаіць. 10 секунд праходзіць і тоненька, там адзін чалавек такі зрабіў піп, ну, па тыпу трошкі пасігналіў. 10 секунд чакання, і ўсе ў чарзе проста расслаблена, па тыпу чакаюць, пакуль чэл наперадзе ўсё ж такі варухнецца. Разумееце? Ну, па тыпу, наколькі для мяне... Я такі, гэта настолькі упячалася мне ў памяць, гэта было, можа, гадоў 15 назад, я не памятаю, даўно было. Не, пачакайце-ка, гадоў 10-12 назад. Ось, і мне настолькі гэта адлюстравалася ў мяне проста ў памяці, оно замацавалася, і гэта вось образ Парыжа ў мяне застаўся ад гэтага. Я заўсёды ездзіла кудысьці не ў сезонах, гэта нашмат прыемней. Так, ён нейкі, ну, зусім па-іншаму ўспрымаюцца гарады тады. То есть пакінуў ванную, так, літаральна, яны сказалі не рэчы, ну, я неправільна пераклаў, як яна, фурнітура, як яна, блин, фурнічур. Мэбля, вось, мэблю яны пакінулі. Каб астатнія маглі проста імі скарыстацца. Ну, па тыпу ім няма чаго, яны ведаюць, што памруць сёння, і яны проста выносяць рэчы астатнім, калі ласка, карыстайцеся. Ось, можа, каму карысна будзе. О, якая цікавая статуя. Гэта босс Dark Souls'а. Hey, you seem like a woman with exquisite taste. I just finished my sculpture of the legendary Esquier. Esquier, окей. This may be my life's finest work, yet not a single soul seems to care. Але ўсім, ну, глядзі, ты не ў самую удалый дзень абрала, мне падаецца, ўсім трошкі пофіг. Так, How could I make it вітаю better? Углі, вітаю ўсіх, я так шмат размаўляю, і пры гэтым не вітаюся ні з кім. Я вас усіх вітаю, я ўсе ваши паведамленні бачу. Як палепшыць Esquier? Мне цікава, што такі Esquier.
Размаляваць, дадаць колеру. Нешта больш пужаюся дадаць, як неўрон. Давайце нешта каляровае. Perhaps you could paint it. Add some color. Для тых, хто толькі далучыўся і прыкладна кантэкст падзей увогуле. Мы зараз пакуль... Не, тут не ўдала паказваць, вам патлумачыць. Brilliant. Няхай на статую I knew меркуюць. you were the right person to ask. Так, Thank you for your insight. Ну, размалюю статую. You're most welcome. I shall Сафія, get to вось work гэтая tomorrow. дзяўчынка, якая паказваецца злева, яна сёння памрэ. See you Вось wearing такая сумная праўда, і вось нават Эстэль гэта заўважыла, што я бачу, што ты носіш кветкі. What's your name? Sophie. Гэта першы дзень, калі яны пазнаёміліся, і яна адразу разумее, што яна ўжо больш не пабачыла гэтага чалавека. As a thank you, I shall chisel your name onto the statue. Яна пакіне цяе імя на Oh, гэтай статуі. you don't have to. But I will. Глядзі, якая справа. Мы гуляем за Густава, і Сафія гэта жанчына, якую ён кахае, усё яшчэ кахае, нягледзячы на тое, што ён ёй разышоўся даўно, і гэта апошні дзень, калі яны могуць пабачыць адзін аднаго. І ён ведае, усе ведаюць, што яна памрэ, і шмат хто, бачыце, людзі з кветкамі, усе гэтыя людзі сёння памруць. Гэта сёння святкаванне якраз такі моманта іх смерці. My gestural costume is the best. Гестрал? Хто такі? Hey, madame, do you think the gestrals really exist? Такія гестралы. Of course Вядома, they што do. яны нават не ўпэўнены, што яны існуюць. That's what I think too. The others laugh, but I know they're real. One day, I will meet one, even if it means joining an expedition. I'll Экспедыцыю raise я a трошки gestural удакладніць не буду, army таму што and я we'll сам... crush the Ну, я так... waitress. Ёсць яшчэ... Тут две падзеі. Ёсць адпраўляюцца экспедыцыі да ведьмы, я так... Ёсць, карацей, істота, ведьма альбо мастачка. І... О, Аргана! З днём нараджэння цябе і... Да, так, дарэчы. Я ўжо павіншаваў цябе, але ўсё роўна асабіста, і вот табе... Тут табе падарылі яшчэ 10 000 на пунктаў. Гэта дайсы Арганы, калі жадаеш кудысьці закінуць, то іх можна куды-небудзь закінуць на любую гульню па твоему жаданню. Вось. Так, я падыму армію гестралаў, і мы знішчым як эту мастачку. Окей. Гестрал, то бок пазітыўныя па такой істоты. And me and my little brother will live with the gestrals, and they'll be our new family. We're tired of the orphanage. If the legends are true, they really сироты. like to fight. That's why I'm training every day by beating up my little brother. Мне гестралам падабаецца змагацца, і таму я трэніруюся кожны дзень, каб збіваючы свайго малога брата. That's... Yeah. You would make a great gestural. Ну, яны такі танцоры такія, на чылі хлопчык. Смешна. Што цікава, я хоць і пераключаюся на Гюстава, але гэта не ўплывае. Хтосьці адзіны. Я подумаў, чел спрабуе зрабіць сабе жывую статую. Дарэчы, ён сёння так само. О, яна знаёма. Thank you, Richard. I could recognize it from miles away. It's good you're here, Sophie. I have a favor to ask of you. Anything for my beloved sewing teacher? We are of the same cohort. Today is my gommage. And my son and I had a fight last night. І ён пасварыўся са сваім сынам учора. He said he wants to join the expedition. Яго сын жадае прыяднацца да экспедыцыі. Ага. Зразумеў. Окей. Апошні год яго сыну... Пачакай-ка. Я не разумею. Ён паспрачаўся, Річард гэты, паспрачаўся са сваім сынам. Сын сказаў, што ён прыяднаецца да экспедыцыі, ён жадае згубіць апошні год свайго жыцця. Калі сёння гэты чел памірае, вось гэты яго тата атрымліваецца, яму 34, так, ён сёння памрэ. Як яго сын можа... Як ён можа згубіць апошні год свайго жыцця? У яго жа, па тыпу, яшчэ павінна быць як мінімум там гадоў, не ведаю, хаця бы 15 перад тым, як ён
памрэ. Вось гэта дзіўна, я не зразумеў. Мне падаецца, памылка. Можа быць, не сын, было б лагічна з братам, ну, па тыпу, ён пасварыўся з братам, і з-за таго, што брат жадае якраз такі... Ніхалер не зразумела. Ладно. У іх трошкі за вялікія головы, мне падаецца, іх як гэта, вытанчаныя целы, хутчэй. I didn't want that for him. I used to think it was a bad choice. Мо сын не родны. А, вось, гэта бы Today I no патлумачыла. longer do. Але, ну, глядзі, як бы, ты, калі ты не будзеш называць сынам чалавека, у якога розніца з табою год. Ну, як бы тэхнічна ён твой сын, але ты не будзеш называць яго сынам. Нават калі тэхнічна ён твой сын. I know I made a mistake. I tried to impose my views on him when he is much braver than I will ever be. So I sewed a special uniform for him. That's my last gift. Could you bring it to him? Уніформу ён падрыхтаваў для яго і пытае Софі, каб яна перадала яму. I'll bring it to Jules. He won't join the Gamage ceremony, but he will be at the Expedition Festival tonight for sure. Так, фестываль экспедыцыі ўвечары будзе. Don't worry. I'll ask Gustav. Gustav, are you back together? For this moment. Maybe. I'm glad. He's a good person. Так, до мяне каты ўсё прыходзяць, нешта жадаюць ад мяне. Што да абеда яшчэ час ёсць, там пару гадзін. Yes. He is. Я зараз топчацца паблізу, я зараз трохі увагі патрэбна даць, а то не зразумела, што я там раблю. Торкнуўся свой комп у нядзелю-то. У будні дзень яшчэ можна, а вось зараз то, што робіш чалавека. Затрам гэта не перашкаджаю ўсіх сваімі сынамі называць. Гладжу, так. І гладзіцца, і вельмі задавольна гладзіцца. Thanks to both of you. And see you. See you. Так, ён паспытаў перадаць свайму сыну. Гэта ўсё яшчэ дзіўна. Так, прыяднаціся да экспедыцыі, я так разумею. Яны спрабуюць наняць людзей для будучых экспедыцый. Жадаючых прыяднацца становіцца ўсё менш з кожным годам. Ну, я так разумею, за колькасць людзей проста якая скончваецца. Something wrong. The expeditions. What a joke. Гэта, скажем так, людзей, якім не падабаецца ідэя экспедыцыі. Для тых, хто зноў жа, выбачаюся, для тых, хто я буду паўтараць даволі часта, бо як бы выглядае так, што быццам у нас ніхалера не адбываецца, але насамрэч тут ёсць кантэкст вельмі моцны. Усе людзі навокал, большая частка людзей зараз загіне сёння. І ёсць экспедыцыя. Экспедыцыя адпраўляецца кудысьці, каб перамагчы мастачку. Мастачка, як бы, па тыпу, яна павінна ва ўсім гэтым, я так разумею. Вось, пра гэта як мінімум гаворка ідзе, але дэталяў мы не ведаем. All they do is leave us here to die. They're just escaping. Пазіцыя Элаізы вось гэтая, у тым, што экспедыцыя проста пакідае іх, ну, проста пакідае гэтых людзей і па тыпу проста, скажем так, наадварот гэта спосаб пазбегнуць, скажем так, адказнасці You know their goal якой-небудзь. is to save us all, right? Yes, that's what my father told me last year. Што за халера? Вось гэта Элаіза кажа, што яе тата сказаў гэта ёй у апошнім годзе, ну, у папярэднім годзе. Я нешта не разумею, што з гадамі. Ну, яна проста выглядае, ну, як мінімум, ну, я не ведаю, мне падаецца ёй 20 нешта гэтай Элаізе. І калі тата на, ну, блин, я бы уявіў, што і тата тады у папярэднім годзе яму было 35, то бок, ну, на мою прыкідку не ведаю, карацей. Я не ведаю, я не разумею, як тут узрост працуе. Before he left for Expedition 34. Экспедыцыя 34. And here we are again this year. We could have spent one more year together instead of wasting it away. Я думаю, што тата загінуў, хаця яны маглі б пабавіць часам яшчэ адзін Your год. father fought to offer you a better future. I have no future. I know it and I've accepted it. We're doomed.
Ага. Здаецца, гэта патлумач. Спадзяюся, таму што я неяк... You never know. This expedition might be different. Ну, просто трошкі несупадзенне There па are гадах. some special people in this one. Альбо яна значна маладзей, чым падаецца. Ну, чым падаецца проста. Зноў жа, як бы невялічкая студыя, як бы мелкія нюансы. Ведаеце, я не па тыпу, о, гэта праблема гульні. Не, я з падыхода, што я жадаю разабрацца, і калі мне скажуць, што, ну гэта проста памылка наша. Ну, па тыпу, сюжэтная памылка, альбо проста неправільную фразу сказалі, агучылі. Вось, і не сталі ўпраўляць, як бы нармальна. Проста штосьці, некаторыя падказкі па разуменні лора і сусвета я магу губляць з-за гэтага і падумаць, што ён так працуе. Ну, проста прыйсці да іншых вынікаў, вось, што я за што клапачуся. Yeah, right. Gustav, why don't you show her some of your fighting skills to prove her wrong? Што, дуэль зараз? Сур'ёзна? Я павінен паказаць, наколькі я здольны, каб паказаць, што мы сапраўды тут спецыялісты, карацей. Што за халера? Оп, і ў людзей у натоўпе проста стрэльнуць. А што робіць гэтая стрэл? На мне это ўсё яшчэ не патлумачылі. Так, ну давайте тады здольнасці. Ага, ён резист. Ага, за один удар патрэбна знішчыць. Ну, для таго, каб знішчыць за один удар, мне патрэбна здольнасць сваю разагнаць. Давайте эту атаку. Блин, провалил. 8. Добра. Мне атаки не хапае. Зараз разыграюся. Я спадзяюся, што мне час дадуць. Ну, як бы не будзе правалом. Ну, давайте яшчэ одну атаку зачынем. Ёсць. І зараз якраз таки здольнасць наша оверчардж. For those who come after. Проваліў, але знішчыў. Стрэлы страляюць. Вось як яно працуе. This guy is strong. О, я моцны, я, блин, проваліў там усе They all train their picture skills very hard to save us all. And so did your father. Then, Madame, why didn't you join? Чаму яна не прыязналася? I'm content with my life. I know what I can and cannot change. Or maybe because I was afraid. Do you think I should join the expedition? My friend Ciel always says, do your best. Either it works or it doesn't. Live your life as you want. I don't want to have regrets. I don't have that much time. When the time comes, you'll make the right decision. I'm sure. Thank you. Now I think I know. Give this to your boyfriend. My father gave it to me, but it might be more useful for him. Мне дали предмет. Что за пункты люмины? Можно выкористать и каб дать люмина points. Инвентар у меня есть увогуле, альбо мне хутчэй за ўсё яшчэ пакуль не далі інвентар, ён просто адсутнічае. Ну так, я нічога такого не натыркаў. Ось. Рынок кветак. Люди набываюць кветкі для сваіх каханых перад гамажам. Гамаж — гэта момант, калі усе людзі з кветкамі памруць. Не таму, што яны ўсе з кветкамі, а таму, што гэта людзі, якім будзе 33, атрымліваць. Не, пачакаць, 34. Я не вельмі зразумеў там, як арыфметыка працуе, але асноўны сэнс, што людзі пэўнага ўзросту ўсе паміраюць. Hi, Gustav. You're back. Oh, did you want to pick out a different flower? No, the one you suggested earlier was perfect. Вось у яе мы і набылі кветку. Oh, I'm glad. These garlands are our last farewell. I want them all to feel special. I have a garland saved for you too. But it's not a farewell garland. It will be a welcome home garland. Good luck, my friend. Thanks, Ophelia.
У гульні є дві гучки, французька і ангельська. Мені ось цікаво, ну, якби, як воно би гучало. Вельми автентично було б... You two would make a cute couple. If you say so. Or maybe something already happened, huh? Угу. Щось Гюставом і той дівчиною, яка грає зараз, що відбувалося ще односно. Було б цікаво погуляти на французькій, ну, как бы аутентичненько було. Але ёсць невялічкая праблема, я, ну, за того, што на стрыме я магу не вельмі уважліва, не заўсёды мне атрымаецца чытаць чат і сачыць за падзеямі, і тым больш, што тут яны немагчыма спыніць там гульню аніяк, і часта ў дыалогу таксама далёка не заўсёды ты можаш просто па тыпу рэплікі. Maxime, you're drunk. Зараз я не паговорю. Зараз не магу, напрыклад, на паузу. Ну, яно як бы націснуў толькі тады працягнецца дыалог, але шмат дзе яны размаўляюць і накідваюць шмат чаго, і калі яны бы размаўлялі па-французскі, я бы не паспяваў зачынаць сачыць тады. You should go home. Where's your daughter? Where do you think? Mourning her mother on the anniversary of her death. Of all their deaths. Then maybe you should be with her. I can't look at her. She's just another reminder that nothing we do matters. Чалавек, які абсолютно мачае, што гэта ўсё, што ён робіць, не мае ніякага сэнсу, і ніякія экспедыцыі нічому не дапамогуць. They all die and we can't stop it. We can't save them. We bring another generation into this world just so they can watch us die before they're even old enough to understand why. That's why we're going. We can save them. With our Lumina tech. The Paintress? The Paintress? What? What's a scrawny shit like you gonna do to the Paintress, eh? We're already dead. You're just catching up. Maxime. Forget it. Bon voyage. Bon voyage. Добре. Ну, карацей, у яго дачка, якая зараз, ну, гэта зноў жа яны так шмат губляюць на гэтай даце, што атрымліваецца, што гэта адначасова як бы і момант, калі ну, як бы гадавіна смерці яшчэ вялікай колькасці людзей. Мы не можем падысці бліжэй. Глядзіце, мне падаецца, яна была ў трэйлерах, вось гэтая жанчына, якая грае зараз. Сафія ўзгадывала, што можа быць паміж ёй і Густавам штосьці ёсць, то бок яны знаёмы. Опа, сметніца. Со сметніцамі нахрен нешта не так. Гульня, я не ведаю, дзе ты мяне падманваеш, але со сметніцамі накладна нешта не так. О, што сімалюеш? This lady truly is exquisite. In love? Not quite. I'm only in love with her art. My inspiration has been quite lacking. Nobody buys paintings anymore. Уся зацікаўлена ў Густаве нават сметніцы. Ты глядзі, з Густавам амаль толькі алкаголік і паразмаўляў, а ўсе астатнія размаўляюць Сафію. І жанчына, якая прадала кветку для Сафіі. Гэта два чалавекі, які паразмаўляюць за гэты час з Густавам. I need inspiration. But you, I can see you're in love. We broke up. That is of no consequence in the matters of love. But it is this passion I so fiercely desire in my painting. Хочется. Что такое? Калі атрымаецца, яна тут ляжа 200 поближе, я вам уже то самое камеру I know. How about showing me a dance of love and sorrow? I am also the official painter of the opera. Will you help me? If you inspire me, you may become просто the колами main ходит painting навокал of и Lumière's opera. не усядется нигде. Может быть, на домик зараз залезем. На жаль, я набираю этой кропки, где я не могу камеру поставить. Так, я про тебе кажу, так. Глядіть на мене. Яна зараз каля вакенца высялася. Я не вельмі магу, мне там, ну, у меня няма ніякага штатыва альбо штось такое. Я могу на стол поставить камеру, але вось поставить 10 на што посередине покоя не. Fantastic. You may start.
Here, gorgeous lady, take this paintbrush and show me your wrath. Okay, I guess. Я не понял, як це зараз повинно виглядати. Come on, dodge your lady's beautiful moves. Come on, dodge your lady's beautiful moves. Вельми дрянно башня этой That was атаки. splendid. One more time. Тренировка ухиления и этой атаки за партикли ни башня, ни холеры. One last time. Мы гуляем на самой высокой складанности, и мне гэта спатрэбіцца ухиляцца, але з тым, як зроблены атакі, як яны телеграфируют, то показываются мне гульцу, гэта вельмі дрэнна, я буду That пакутваць. was splendid. Ну, то бок, яе атакі амаль не башны, пры гэтым за партикляў, і у асноўным за партикляў, якія нават належаць не ёй, не па тыпу як не маёму апаненту, а мне, то бок мае ж асабістыя партиклі I мне was so перашкаджаюць enthralled бачыць. that I completed the painting in an instant. Не холеры, ён малюнак It's намаляваў. nice to know something of us will remain in the world after today. Thank you. It is I who should thank you. It was a moving dance. I will propose it for the new opera painting we have to do this year. I feel it wasn't that impressive, but okay. Love will always be impressive. Also, take this as a gesture of appreciation. I see you're not... Да, прадмет, які можа быць карысным для экспедыцыі. Гэты чел, карацей, ну, я нават не ведаю, ён насамрэч туторыял. Вось, ён просто неяк даволі дзіўна паданы туторыял такі, ну, мне патрэбна натхненне нейкае, я жадаю нешта намаляваць, але ў мяне няма натхнення. Калі ласка, не маглі бы вы, я бачу, што вы кахаеце вось гэтага маладого мужчыну, маглі бы вы для мяне станцаваць, і вось бойка пачынаецца вось гэта. Там хуткі мастак, і ён потым проста імгненна намаляваў у нас. Sometimes I feel sorry for her. Who? The paintress? Look at her. She looks sad. Maybe she's a prisoner too. Stuck in the same Откуда вы ведаеце, што cycle with us. мастачка... Ну, што вы Celia. за мастачку? Only you could choose empathy at a moment like this. It's one of the few choices I can make. I couldn't do it. It's okay. You don't have to. Значит, так і было, він так яны і танчылі. Ну, на малюнку не выглядае, што яны так танчылі. Оп. Сметніца. Чаму сметніцы кажуць мне, што яны нармальныя? Гэта нейкі заговор сметніц. Мы павінны праверыць усе сметніцы. Звычайна сметніца. 10 не тое штосьці. Я магу прасунуцца тут, не? Не. Магчыма. Блин. Нешта не так. Детектор толькі далучыўся. Давайте хутенька вам... Блин, зараз будзе размова. Ну, гэта вельмі відавочна, што мне патрэбна гэту размову правесці. Давайте... О, там прыгоженька. Давайте размову правядзем, я вам хутенька патлумачу, што адбываецца. Hi, Sophie. Oh, Mael. I didn't expect to see you here. I'm volunteering to help guide children who are losing their parents to the orphanage. Those who weren't registered for foster families. How kind of you. I guess I can relate. Take care during the expedition. Gustav told me a lot of wonderful things about you. About you too. I always told him you two should never have broken up. Look at these orphans. That's where we disagreed. But I have hope that you and Gustav will change things, so no one has to go through this impossible choice again. Yeah. Let's hope we will. See you. In the next life. Нічого не адбываецца. Ну, глядзі, як бы у такія моманты якраз таки вельмі важна разумець кантэкст таго, чаму нічога не адбываецца, так? Для гэтага можа быць... Блин, колькі размоў тут? Гульня, я тут уже патлумачыла сваю кропку гледжання, мне падаецца. Купіць. Mate, I wish I was going with ya. If we could just send a bigger force, get all of Lumiere to just throw everything we got at the bloody paintress.
Ah, but my brother would kill me. His number's up soon and I'm guardian for his kid. Uncle Victor. Suits you. But Mael, quite the ballsy one, eh? No looking back for her. Bet she can't wait to get out of here. Not much hesitation on her part. Nah, hesitation was never her style. Маэль. Хто такая Маэль? Мы ведаем такого персонажа. Мне дрэнна з імёнамі, я вельмі дрэнна запамінаю, асабісці калі яны размаўляюць пра чалавека, якога ў кадры няма зараз, і мне ўвогуле складана тады. Ось. А для тых, хто прапусціў пачатак, гэта як бы ёсць пачатак, завязка ўжо трошкі падзацягнутая. Можна было бы тут уже кідаць адразу на супадзеі, шчыра думаю, але нам усё даюць паглядзець, паназіраць за мясцовасцю, а прыгожа тут ёсць на што паназіраць. У порце знаходзяцца людзі тыя, якія з імі не здарыцца гамаш. Яны падтрымліваюць тых, хто на кім апрануты кветкі. На тых, хто носіць кветкі. Глядзіце, якая справа. Людзі, якія носяць кветкі, бачыце, вось там бачна людзей даволі шмат. І вось гэтая Сафія, якая знаю, бегае. На іх апрануты кветкі, і гэта значыць, што сёння яны памруць. Тая щось з сіротамі. Добра, дзякуй вялікі, бо я не запомніў яе імя. Калі яна Маэль, добра. Вось яна таксама адпраўляецца Маэля ў экспедыцыю, тады атрымліваецца. Тая дзяўчынка рудая. Дык вось. Людзі з кветкамі, вось гэта, напрыклад, 2 чалавекі перад намі, яны памруць сёння. І я так разумею, гамаш гэта, карацей, момант, калі людзі паміраюць. Я гэта ведаю са стрымаўрудзя. Гэта, дарэчы, гульня яшчэ не казала гэтага моманту. Але сёння дзень, калі цэлая група людзей, якія дастаткова дарослыя, яны памруць. А вось, калі ім дастаткова гадоў, яны паміраюць. Усё. Вось такая вось халера. І гэта дзень святкавання іх адбыцця, скажем так. I'll see you soon enough. Okay. I love you guys. Remember what Bo used to say. You're living for the rest of us. І нахуй мастачку. Яны ўсе паміраюць за мастачкі. Вось, такая штука. І я ўсё. Па сутнасці, як бы гульня яшчэ не сказала, як што працуе, і яны ўсе паміраюць за гэтай мастачкі, яны ненавідзяць і адпраўляюць экспедыцыі, каб перамагчы гэтую мастачку. Кожны год яны адпраўляюць экспедыцыю, якая павінна перамагчы, але з экспедыцыі не вяртаюцца. Нахер мастачку. Please, don't forget Miss you still. I think I'm gonna vomit, but no regrets. Так, мы ў пошуках Сметніцкай будем, разумеем? Мы шукаем тую Сметніцу, якая... Мы заговор Сметніцкай спробуем раскрыть. Это по типу мясцовая магія, так яны паказваюць просто. Пры гэтым яны ўсе дзяўчынкі маюць кветкі. Опа, а ты хто такі? Ты мім? А не, гэта... Дзіўны мім стаіць. Вітаю? Hello? Што? Напад? Добра. Бойка з мімом. Ага, ён выкарыстаў здольнасць абароны. Калі ён на абароне... Я магу... Давайте стрэльнем просто. Ага. Ну, такое сабе, неэффектыўна. Так. Блин, я усе пункты дзеяння выкарыстаў на гэта. Гэта дрэнна я зрабіў. Блин. Трэба вучыцца парыванню, мяне амаль не забіваю. Ну, по типу, я вельмі слабенько памагаю зараз. Здольнасці. Асол. Я одразу не ушатав.
Я, конечно, сам не ведаю, таму гэта не спойлер, але удакладню, што яны лічаць, што паміраюць праз мастачку. Ну, я разумею, што па тыпу яны так думаюць, але яны ўпэўнены ў гэтым, і таму мы ўспрымаем гэта на веру просто. Ну, па тыпу, я не настолькі знаёмы з сусветам, каб мець нейкую, ну, па тыпу, не давяраць таму, што яны кажуць. Ну, скажем так, я не давяраю таму, што яны кажуць, але агучваць гэта бессэнсоўна, таму што мы не ведаем, ну, як бы пакуль што нішто не падказвае, што нешта не так. Давайте попробуем. Я ожидаю потренироваться. Как раз таки у парирования іншим. Ён наставить заклон обороны, будуя стену небачную. Так, и мы... Там я знову пройшлась, она может кнопку яку натиснула. Давайте здольности. О, атака. Так, это вельми слабая атака, отрывается. Блин, не отрымалось парировать. Лучше себя парировать. На прикладе его. Так, я запарировал одну из трех. Это не так-то просто. Рыжка, что такое? Let's leave it alone, Gustav. It's Gustav, help! Я вельми ждаю його перемогти. Знову він починає одну і ту ж комбінацію. Давайте ми під його оборону потрібно було наоборот. Блін, навіть опошній удар пропустив. Так, оборона на ім висить або ні? Я можу це поглядеть. Ну, по типу його слабості, ну, по типу його статусу і все. Знаєте, здольності знову же. Assault. І знову. Ну, амаль. Я реально запарировал. У меня есть оверчардж. Здольности. Давайте. Что я вообще не помогу. Ось, його розбило і застаніло, добре. Далей, коли його стан... Давайте я ще... Ну, мені отрымліваецца... У мене ёсць праблемы? О, праблемы, прадметы. Гэта я бы на потым пакінуў, гэта трэніровачнае лячэнне шкада трохі. Давайте звычайно так, ну так, атаку. О, нормально так пробило его. Низкие пошкоджения 5 ударов. Не, давайте звучайно так. Ось, нормально перемогли. That was close. Thanks. Did someone build this? There's something on its body. Угу. Некий музыкальная запись, які можна використовувати у лагері. Добре, дивний мім. Ще трохи людей є. Мастачка хутка будеться. А, то бок яны бачать. Ну, просто мені було цікаво, откуль я не вірю, що там мастачка конкретно. Але я не кажу, ну, може яны реально її бачили. Вже на кожного год з'являється. I've always loved the harbor. До речі, можемо заховатися зараз? Ні? Нема такої можливості в уголі. Хутка будеться мастачка і почнеться гаммаш. Ждайте ви накіроваться у порт. Жадаю, тому що мы уже с этим поразмовляли. Подозренную сметницу мы так и не нашли. I see your apprentices. Oh. Gustav! What? Here, Sophie asked us to bring you your coat. We sewed up the sleeves so you don't have to keep rolling it up. You guys know how to sew? Sophie helped us. Turns out it's not that hard. You
really should have done this ages ago. You did this. Gentlemen, that was supposed to be between us, yeah? I wanted to do something for you. Soph. Thanks, guys. This is great. Thank you. See you at the festival? Don't leave without saying goodbye. Yeah, of course not. What? I know that face. You mean a lot to them. I can tell. Yeah, they mean a lot to me too. Legacy can take many forms, right? Yeah. You told me that. Right. Why? I wanted to see you wearing it. Oh, you like uniforms now? This too is your legacy. In a way. It's yours too. Вітаю, Hellpost. Я таке розумію, мені не дадуть навіть момент, каб порозмовляти, тому глядім катсцену і потім я вже побачу. Esti tornere marina, esti l'inaki soledad, tona l'ora tovla, alina. Esta surano taki le noir ton arrive
I'm here. Вельмі крутая катсцена, вельмі круты момант. І мне шкада, я не магу вам патлумачыць, пакуль тут катсцены. Я на паузу не магу паставіць. Таму працягваю. Катсцена за катсценай ідзе. Давайте, карацей. Я працягваю, потым усё патлумачу. There you are. You can't hide from us, you know. Like I said, mourning's best done with friends. Lucien, What? It is. Grieving alone's the worst. where's mine? Santé, les amis. Santé. Yeah, no, yeah, could use a drink. Five tables this year. You see that? Told you we'd beat the 34s. Even my Elle showed up, and she hates these things. Wanna go take a look? I don't... maybe later. I'll catch up. I'm okay. I'm okay. You go. Yeah. Time for a refill anyway. There's an excess of wine, again. Thank your sister for her generosity. Oh, and try to enjoy yourself. Don't drink alone, you weirdo. Yeah, right. Enjoy myself. Пять столов. Я думаю, яны про вялікія такія столы, але насамрэч. Окей, это даволі сумна. Это вельмі сумна. Давайте хутенька прабягуся па падзеях. Ну, катсцену вы ўсе бачылі самастойна, і некаторыя рэчы вы ўжо зразумелі, але я прабягуся для тых, хто можа толькі далучыўся, толькі можа на сярэдзіне катсцэны і можа не ведае. Мы ў сусвеце, мы гуляем за персонажа Гюстава, які жыве ў сусвеце. She's probably alone, as usual. Так, да, мне дадуць час, спадзяюся. Я спецыяльна баюся туды ісці, бо зараз пачнуцца яшчэ размовы, а я жадаю вам патлумачыць. Дык вось, Гюстав жыве ў сусвеце, дзе ідзе адлік, вось там можна пабачыць лічбачку. Кожны год пішацца лічба, прачынаецца мастачка. Прасыпаецца мастачка, гэта такая велічэзная, яны называюць яе мастачкай. Яна падымаецца і малюе, змяняе гэту лічбу. Я так разумею, што яна заўсёды змяняецца на адзін, па адзінцы ідзе ўніз. Мастачка пры гэтым, ну, яны ненавідзяць мастачку, таму што кожны раз, калі яна змяняе лічбу, людзі з гэтым узростам загінаюць. Вось.
і адбываюцца дзве падзеі ў гэтым сусвеце. Адпраўляюцца кожны год адпраўляюцца новыя экспедыцыі, якія спрабуюць перамагчы мастачку, каб спыніць гэтае знішчэнне сусвета, таму што раней ці пазней, я так разумею, што яно можа дайсці па тыпу да вельмі абсурдна нізкай лічбы, калі ўжо нічога выратаваць не атрымаецца. Вось. Дэталяў сусвета нам невядома. Гэты горад і гэтая камуна людзей, якая жыве, яна называецца Люмьель. Усё, яна вельмі нагадвае Парыж, таму што ёсць нават дэталі Парыжу, але называецца яно Люмьель, і чаму так я не ведаю. З якой лічбы яно пачалося, я не ведаю шчыра, пакуль гульня сама не расказвала мне пра гэта, з якога года ўсё пачынаецца, ну там з якой лічбы. Вось, у чым канфлікт, гэта я пісаў вам зараз сусвет і лорны момант, так? Далей канкрэтны канфлікт героя. Гюстав толькі што літаральна ў катсцэне, скажем так, яго каханая, якой ён разышоўся даўно, але яны адзін аднаго кахалі ўвесь гэты час. Яна сёння якраз такі загінула, а ён адпраўляецца ў наступную экспедыцыю, каб перамагчы гэтую мастачку. У выніку вось гэтай унутарны канфлікт яшчэ персанажа. Ён толькі што разлучыўся з каханай. Вельмі кранальна згодны. А памятаеце, мы ў пачатку размаўлялі пра белыя і чырвоныя пялёсткі, якія паўсюль былі. Што калі гэта былі пялёсткі ад тых, хто раней вось так знік? Я думаю, што гэта яно і ёсць. Але, ну, яны ж па тыпу, можа яны не знікаюць нават гэтыя пялёсткі. Вось, можа быць, яны бясконц так знаходзяцца. Таму што дрэва там толькі адное такое з пялёсткамі. Вось. Яно адно не можа столькі нарабіць. Ну, каб у яго столькі было пялёсткаў. Ну, гэта літаральна сусвет. Гэта літаральна згінаючы сусвет, такі змрочны, але пры гэтым такі паміраючы, але, скажем так, прыгожа паміраючы. Калі гэта мае сэнс, як бы гэта не гучала дрэнна. Што за піктасы? Я шчыра, я бачыў літаральна гэты момант у Рудзе на стрыме, але ні халеры я не запомніў, не зразумеў, і карцей ён робіць нейкія піктасы. І яны там ужо ўзгадваліся піктасы як штука, якой яны змагаюцца. Паказвай. Заставай свой піктас. Мне падаецца, гэты жарт у Руді быў на стрыме. Так, колькі токенаў? У мяне адзін токен. Давай. Call it morbid curiosity. You won't regret it. You won't regret it. Окей, добре. Отримав некий підпис. Hey, Amandine. Having fun? Oh, hey, handsome. Perfect timing. I'm styling everyone before we ship out. Gotta look sharp when we hit the paintress, eh? Certainly important. Can you style me up too? О, я може внешний вигляд змінити. Just bring me a token. Ну, смотрите, у меня токена... Откуда я токены возьму? Гуля. Это Маэль? Нет, это не Маэль. Gustav! You want a rematch? Well, it's my last chance. After tomorrow, you'll be the undisputed expert on expedition. That's tomorrow. А, ну і, до речі, на конт експедиції. Зараз я вельми важний момент не розказав. Про смерть я розповів дівчині, а ось про экспедицию не распавёў. Кожны раз адпраўляецца экспедыцыя, і Гюстав далучаецца да гэтай экспедыцыі. Перад вами уся экспедыцыя. Гэта літаральна па тыпу з десятак чалавек. І я так бачу, што людзі не вельмі ахвотна ідуць туды. Who am I to deny? How many years ago was the fracture? Fracture по типу разделения, ну не разделение, ну так, ну, давайте будем разделение называть. Развал, ось гэта, я так разумею. Yes. When did our world break apart and our luminous city get thrown into the middle of the ocean? When was the fracture? Калі разваліўся сусвет і наш горад трапіў у сярэдзіну акіяна. Гэта вось гэтая падзея, я так разумею, катаклізм, якога ўсё гэта пачалося. Яны жывуць на ізаляваных выспах, як у дыскалізм, па выглядзе так. Ага. У чаце падказвалі 67 гадоў назад. Давайте скажем. 67 years ago. Brilliant. I can see. То бок 100 гадоў лічба, якая вось там... Глядзіце, карацей, тая лічба пачыналася з сотні, так? Але падзея адбывалася, то бок лічба, якая першая была намалявана, гэта лічба 100. І яна па краху зніжалася, з сотні пачыналася. Але адбылося яно 67 гадоў таму, таму што зараз 33 год.
67 плюс 33 — 100. What are you talking about? Every child knows this. The monolith's essentially a reverse calendar, counting down since the fracture happened in year 100. Ось розділення відбулося на 100-му годі. Alright, fine. Another one then. Я називаю його розділення, я, до речі, не веду, як він там перекладали. Which was the first expedition to depart for the continent? Яка була перша експедиція, яка відправилася на континент? Ну, експедиція 99, тому що 100-та лічба була, а люди померли, і вони не могли ніяк. Тобто, ну, логічно, що 99-та експедиція. Expedition 99. Are you even trying? It's barely a trick question. Ага. Which was the 100-та? Тобто вони лічать... тобто отримлюється, що 100-та експедиція... Експедицію називають лічбою тих, хто помер у цей раз. Тобто отримлюється вже раз 33... ну логічно, 33-я експедиція, і ми якраз таки відправляємося, тому що лічба 33 там. Expedition 100. Are you even trying? Що? Which was the first? Експедиція 0? А як це працює тоді? Вони ж називаються експедиція 33, як у їх адлікер працює. Яка вона може бути експедиція 0? Expedition 0. Correct. До речі, як я мог довідатися у гульні раніше? Left in year 100. They should be called expedition. Я не повинна була називатися експедиція 100. Lumiere will be long gone before the monolith hits zero. All right, last one. Get it right, and maybe I'll give you a token. Ну так, я ще маю рацію, що Люм'єр, апошнє, не ведаю, може 10 годов, може не 10, може меньше, короче, и Люм'єр вымре. Ну, просто тому, что новые дети не будут нараджаться, и уже, просто, мне пытается 10 на 10 годах, тут уже коллапс будет полный. Ні слово Піктус нагадує некую легкую лаянку, быцем шмендель, кшталту, ах ти Піктус. Мне, там жартовали у чаті, подається, у Руді було Дік Піктус. Дікус Піктус, ось ще можна. Те саме, експедиція Зері виключає. Ну так, він мені казав. Тобто, я так розумію, це момент, коли мені тлумачить як гульцю, що насамреч, деякі лічбочки, як воно працює. Інакше я б по таку не зрозумів. Я реально гульня про це не каже. Просто нема такого моменту, що мені накидують лору, там, цілий вагон. Ні, мені просто зараз його тлумачить. Так, добре. What is a lumina? Що таке люміна? Здольності, які ми отримуємо, використовуючи піктаси у бойці десятково разів. У мене піктас, наоборот, мені пікти, по таку, як народ піктов нагадує. Я не веду, чому мені така асоціація, назва вельми цікава. Особисто від зброї, парфюм Люм'єра. Ні, давайте про піктаси ось ця штука. Abilities you internalize by using a Pictos in battle after enough times. Well done, well done. Це правильно скажеш, добро? Not really. I mean, I created the Lumina converter, so... Створять конвертер Люміни. Що, блін, це за халера? I hereby officially end our feud. With your departure, Lumiere loses a Почему его... brilliant mind. Короче, я находник некой холеры и новые системы некой, з якою я сам казав, що з гэтым там ми вже докладно переможемо. Тобто ён відправляється якраз таки уладальник. Я так розумію, гэта його рука увогуле. Ось, цікаво. Його була нейка ідея, як вони можуть перемогти у этой бойці з этой самой, з містачкою. Hello there, Gustav. Perhaps one of these artifacts may prove... Colette, you've been holding out on us. Relics from before the fracture, passed down through the generations. The council deemed them trinkets, but I think otherwise. Реліквія ще до розколу. Ага. І Рада вирішила, що це просто не безкорисні речі, але вона придумала їй. I may not be able to join the expedition, but I'd still like to... Токени. А навіщо вам токени? Мені тільки один, і ми використовуємо це на значно більш важну річ, на знешній вигляд. Ви бачите, ми гуляємо на високій складаності, важно помирати з остальним. Alright, let's see what you've got. Експериментую. Можна знешній... Ось, добре. Новий знешній вигляд. Voila.
Looking very fine indeed. You'll die with a gorgeous head of hair. Мне шире подобалася попередня бочка. Я могу яшчэ нешта? А я могу змяняць гэта? Ну, потым, мне падаецца. Я бы змяніў назад. Ну, ладно, няхай будзе як ёсць. Трошки расчаравання для мяне. These are yours. You gonna lecture me on drinking? I wouldn't dare. Just calculating how much it'll hurt to catch up. You can start now. Here, let's have a tug to Не Sophie, холера яна можа піць. who was always unapologetically Sophie. My fierce and loving friend. To Soph. Seriously though, А ти, this is gonna hurt. ти усё да Хогвартс Легасі? Tomorrow comes, but it ain't here yet. Sober's better than deathly hungover. No, not for that. Ah, Go have some drinks. Я не сказали про 5 слов. Вы бачите, уся наша экспедиция, так? Это просто жарт. Я думал, их реально экспедиция по типу як Monster Hunter нечто такое отправляется, а их тут... Раз, два, три, 4, 5 человек, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 18 человек. Чтобы вы разумели по мерам этого. Денег. Я никого не пропустил. Ну, короче, меньше за 20 людей будет. А, ну, вось яшчэ гэтых я не улічваю. Гэтых, хутчэй за ўсё, таксама частка, ну, ён частка экспедыцыі. Ну, короче, плюс-минус 20 человек. Gustav, come drink with me. I'm pacing myself tonight. Ah, you're so boring. It's our last night. I like that you say when and not if. Яны вельмі ведаюць, што яны ідуць просто на смерць. What can I say? I'm an optimist. Or an idiot. Depends on who you ask. Ну, яны літаральна разумеюць, што яны ідуць туды на смерць, бо ніводна папярэдняя не... А, вось яшчэ. Добра, я з ёй яшчэ паразмаўляю. So many expeditioners. І гэта яшчэ шмат, іх 20, так? Мне падавалася з 20 ці 30 чалавек. Ну, вось, глядзі, ну, з тых, каго я бачу, тут прыкладна 20 чалавек, до 30 не набіраецца ніяк. Але, атрымліваецца, што гэта яны яшчэ кажуць, што гэта, вау, здаравенная экспедыцыя. А чмурэць, якая вялікая экспедыцыя. That's... А, вось яму уніформу мы You далі. made that overnight, Dad. Так, пачакайце-ка. А, я зразумеў усё. Памятаеце, карацей, я зразумеў пра якую логіку. Гэта пра што казаў той чэл. Яго тата памёр сёння. Ну, ён яму шыў форму. І яны пасварыліся наконт экспедыцыі учора, то бок перад яго смерцю. І атрымліваецца, ён сказаў, што мы, ну, ён мог бы, ну, што па тыпу, каб ён яму сказаў, каб ён не адпраўляўся ў экспедыцыю, таму што будзе мардаваць толькі год яшчэ жыцця свайго. Але як я зразумеў, што там проста неправільна расказана, што не апошні год свайго жыцця, а апошні год, які яны маглі бы пабавіць разам. Мне падаецца, там трошкі з часам яны нешта пераблыталі. Да, блытаніна толькі трохі ў іншым караце адбывалася, там у размове з татам. У сэнсе таго, што яны маглі пабавіць яшчэ 1 год разам, і вось яны яго, атрымліваецца, як бы разам пабавілі. Не ведаю, нейк дзіўна карацей. Усё роўно дрэнна складваецца, там усё роўно ёсць нейкая тэкставая памылка, тлумачэння. Я так разумею, што сварка іх была ў тым, што яны разам не правялі гэты год. Не маглі не правесці гэты год. Можа быць, канфлікт адбыўся раней. Ну, усё роўно дзіўна нейкая халера атрымліваецца. Я спрабую гэта укласці ў галаве, усё роўно не тое. You take it. What? Ён аддаў гэтую форму I'm нам not sure I'll замест. ever use it. Maybe I'll go blind like my father, or maybe another expedition will succeed. I want to support the expedition now. Take it. It may be useful to you. It's okay. I don't need the uniform to know my dad's with me. Thanks. Так, добра, ён нам даў гэтую уніформу замест гэтага. You came. I wasn't sure if I should. Люсі, а мы яе ведаем? You've Мы been не бачылі avoiding да us. гэтага. You didn't have to. I heard Seba filled my spot after I left. Yeah. To think I'm a coward for staying. Do you?
Not anymore. Not all of us can change the world. Some of us can only change ourselves. Meaning what? Make yourself accept the unacceptable? Make believe that happiness is... Так, у меня там нечто кот, я ще доколупав сюди раковину, зараз приду. Реагують так, будь би зараз час їсти, але їм до обіду яшчэ гадзіна. Я не ведаю, чаго яны ад мяне жадаюць, а чаму яны такі настойлівыя. More like То, кнігу rediscover happiness. One gomage лепш left. ведаць, так. Maybe contentment is the highest form of happiness. Мы будем гулять, ну, по типу, я сегодня не вельмі абмежаваны па часе. Я думаю, мы спокойно можем... у меня два варианта есть. Альбо мы гуляем до момента, когда я кормлю котов, альбо я действительно падчас стрима покормлю котов, то мне 15-20 хвилин. И потом... яны ще больш напатацца на падобны з кароткімі валасамі. Ну, трохи есть. Дык вось, я думаю, альбо я на стриме покормлю котов, то бок покормлю і потім працягнем, альбо просто я згарнуся праз гадзіну. Бо дакладна больш чым за гадзіну і, ну, гэта ўжо занадта пазнавата будзе ўжо нават менш чым гадзіну. Так. It makes me sad to hear you talk like this. The painter stole so many things, including your capacity to dream. No, you misunderstand. My mind is where I can be free. She can't touch me there. Это кем покормишь котов. Сегодня был план посмажить котлетки, не на стрим, я сегодня потестовать как раз таки технику уже дал. Блин, коли и так пробить, давайте так. Хоча за все мы погуляемся, я ще забуду, что я это збираўся рабіць. Я 10, 30, 40 хвилин я ще погуляюся. Тут мы до самого насамрэч самой смачной часткі гульні толькі трапім. Вось, але пасля гэтага я пойду корміць котов, потом уже буду... Я жадаю патрэніравацца, ну, зрабіць хаця бы запіс, тэхніку наладзіць, паспрабаваць на кухні нешта парабіць, пакуль я сам сабе запіс раблю. Камера на сподачкі котов. Ну, там... Тэарэтычна можна паспрабаваць, але... яны просто хутчэй за ўсю камеру пракінуць. Ну, вось, што я баюся, бо яны вельмі актыўна тусяць навокал. Ось, і... там, ну, дзіўна можа карацей атрымацца. Я такой, ну, Фрэй, цішэй. Носіце яе. Блин, уже літаральна амаль пляснулася мне на стол. Тут домик просто у меня каля стала стаіць, яна з яго соскокнула на самой вершыні. Ось. Вось, ну, можна было б паспрабаваць, але я не настолькі упэўнены сваёй здольнасці нормально гэта ўсё зрабіць, так што паглядзім. Я ўсё яшчэ не прызвычайна карыстацца гэтай камерай. Так. If you say so. У іх трошкі канфлікт з гэтай жанчынай. Успрыманне, скажем так, стаўленне да экспедыцыі. Зноў жа, агульны, скажем так, матыў таго, што мы вось гэтых размоў, якія мы вядзем, гэта пра тое, што для розных людзей ёсць розны спосаб пазбегнуць непазбежнага. О, бачыце, чалавек просто танцуе. Тыпу, як людзі змагаюцца з тым перад вачыма непазбежнасці такой, ведаеце. Некаторыя замыкаюцца ў сабе, некаторыя п'юць, некаторыя ненавідзяць кагосьці за, ну, вінаваціць кагосьці яшчэ ў гэтых праблемах. Хтосьці просто вось танчыць, напрыклад, на лодцы, можна пабачыць. Вось чалавек замкнулася ў сябе і як бы асэнсоўвае, не адмаўляецца ад экспедыцыі. І хтосьці з гэтых людзей называе экспедыцыю як такім жа актам, скажем так, просто пазбяганне рэальнасці, скажем так. Даволі сумна, калі задумацца над гэтым. Commander? Ты камандзір увогуле. Saw you with Sophie. You talked. Yeah, yeah. Where's your daughter? Leona's upset. Doesn't want to see me. Shit. It's okay. She doesn't need to understand. As long as she gets to live. Yeah. I'm counting on you. No pressure, huh? Oh no. Lots of pressure. You and Lune and your Lumina tech, that's our edge.
Thanks, but that's not. Everyone has a role. Lucien, Tristan, Catherine, and you. You made us into a. We have a really good team, thanks to you. That's our edge. Tomorrow comes, my friend. Doesn't it always? Я так разумею, за шмат гадоў гэта найлепшая каманда, якую яны сабралі ўвогуле. Ну, па тыпу, прям самыя лепшыя тэхналогіі, самыя прасунутыя, гатовыя для экспедыцыі. There's other survivors out there. Doubtful. We would have seen signs. But not impossible. Maybe if they have shield Я domes. чуеце тут поток, каты ў мяне па стале носяцца туды-сюды. We were lucky the fracture dropped us out here. Bought us time to get our defenses up. I don't know. People are resourceful, and Nevrons can't be everywhere. Такі нейроны, я ўсё яшчэ не разумею. I like that. Там гаворка была про те, що яны увогуле не існують, я розумію. Як придумка ніяка. Так, а з ким яшчэ? Ось з тобою я не I just познавав. finished calibrating the Lumina converter. Конвертер Люміни, що We це can такое? launch test runs as soon as we land. Perfect. Hey, does Lune seem preoccupied to you? Well, it's Lune. This feels different. I haven't noticed anything, but you know her better. Have you talked to her? No, she doesn't like people prying. I've known her since we were 6. She hates personal questions. Ah, right. You were both apprenticed to her parents. Yeah. Let's just say they ran a tight ship. I can imagine. Так, а з цим чолом Ready не for розмовляю. tomorrow? Yeah. А, ні, не розмовляю. Been ready. What about you? Heard you were elected Commander 32. Congrats. Ён будзе камандиром 32-ї I've already експедиції. claimed the Lan's office. It's got a nicer view than mine. A view of the Paintress. You're sicker than I thought. She won't be there for long. If we fail, though. When one falls, we continue. We'll pick up and we'll push on. Так, у яго адзнака, то бок не ўсе гэтыя людзі нават з 33-й экспедыцыі. І у яго знак 32-й экспедыцыі, ён будзе камандзірам потым. То бок, можа, варта было бы заўважыць, глядзець, якія нумары ў іх. 33-я. Гэта таксама 33-я. Окей, ладно, я буду тут разглядаць вельмі доўга. Ідзіце? Gustav, we got something for you. Што ўжо? Книга? Натурально написано Густав. For your field notes. So, when you come back, you can tell us everything. Угу, Джонник. We'll definitely want that for the museum. The complete record of the expedition Я that найшчыра верыць у destroyed тое, што ў нас the атрымаецца. Paintress. Oh, and if you find journals from the other expeditions, make sure you save them for us. Джонник экспедицыі прапануе нам весці. I shall Бомбаў іх faithfully няма? record Я так all our разумею, adventures, у every гэтым strange свеце and ўсё так проста не wondrous. вырашаецца. And Nevrons. I can do that. And in return, do you solemnly promise to take care of the shield dome while I'm gone? I'm entrusting you with the safety of Lumiere. У іх ёсць яшчэ, у іх ёсць нейкія тэхналогіі яшчэ, якія мне не зразумелы. У іх ёсць тэхналогіі на абарону свайго месца, то бок яно як бы ім ёсць, яны кажуць пра нейкую абарону, там узгадывалася пару разоў, але я не разабраўся, што за яна. Бо чым сэнс, ад каго яны абараняюцца, таму што не выглядае, што яны абароняюцца кагось яшчэ. Adria? I'll use everything you taught Гэта us, RPG ці Monsieur толькі G. атмасферна падобна на свет Final Fantasy. Гэта JRPG. Яна літаральна... Яна шмат у чым падобна на Final Fantasy і Persona. Ну, канкрэтна толькі ў бойцы, я скажу. Стылёва падобна на новыя Final Fantasy, але толькі выключна, я скажу, толькі з-за таго, чтобы выкарыстоўвацца, ну, па тыпу рэалізм такі і пафасны, ну, строі, вось, напрыклад, на персонажах. Вось прыкладна такое. Я думаю, некаторыя вяртаюцца, ну, вось яны узгадваюць, яны быццам бы вярні нам гэты самыя дзённікі, калі знойдзеш дзённікі іншых экспедыцый, кляска іх вярні іх нам. Яны неяк настолькі пазітыўна ставяцца да гэтага, быццам бы рэальна вярталіся хтосьці яшчэ тут. Ну, ніхто не вяртаўся. Так, так. Стылёва захацелася перагуляць Final Fantasy 9, што адкладаю ўжо гадоў на 20.
Ну, я не гуляў 9-ю Final Fantasy, я праходзіў поўнасцю па тыпу ад пачатку да канца. Я праходзіў 1-ю, 2-ю, 3-ю, 4-ю, 5-ю, 6-ю. 7-ю я амаль прайшоў. 8-ю у мяне яна, ну, не праходзіў, па-моему, стартаваў, не праходзіў. Не. 10-ю я пачынаў, не праходзіў. І 8-ю, 9-ю я ўвогуле прапусціў. Яны у мяне чорная кропка, якую просто не запаўняў, я не ведаю. Вось і далей ужо ўвогуле я толькі спрабаваў 14-ю. Якая мамошка, і вось 15-ю я прайшоў, дарэчы, поўнасцю, якая там пра гэтых самых, пра караля гісторыя, ну, па тыпу, галоўны герой, там, прынц, там, дзе з хлопцамі карацей на машыне катацца, вось гэтая частка. Шчыра не спадабалася 15-я. Ну, яна спадабалася мне роўна да канцоўкі гульні, да сваёй канцоўкі. Там мне з ёю вялікая праблема, таму што там капзда. Не сюжэтная капзда, геймплейная там капзда. 9-ю якраз лічуць некананічнай. У сэнсе, блін, некананічнай. У Final Fantasy, што б вы там не нарабілі, ўсё кананічна, пакуль гэта лагічна ў межах самой Final Fantasy. Для тых, хто не ведае, як працуе Final Fantasy, кожная частка гэта свой сусвет са сваімі правіламі, са сваімі праблемамі. Ёсць штукі, якія, скажем так, агульныя ідэі некаторыя, якія паўтараюцца, напрыклад, просто тэрміналогія, напрыклад, нейкая, але гэта новы сусвет і кожны раз свая халера. Напрыклад, прыкалдэс у тым, што ў іх няма коняў. Ну, не ў водным сусвеце няма коняў, ёсць мясцовыя чокобо, карацей. Вось такое. Замена коням. Вось гэта асаблівасць, скажем так, сусветаў, і ўсё. Вось на такіх рэчах пабудавана як бы сувязь, але больш не ў чым. Просто спадзяюся, што ў гэты раз вернуцца. Ну, можа быць, спадзяюцца. Але чокоба ёсць ва ўсіх частках. Не ва ўсіх частках, у першай Final Fantasy няма чокоба. Ось. Нават я не гавару як пра маунта, і ўвогуле адсутнічаў першай частцы чокоба. Просто чокоба можна сустрэць, па-мойму, я не памятаю, якая па нумару, альбо другая, альбо трэця, альбо нават 4-я. Яно з'яўляецца як істоту, якую можна сустрэць у сусвеце. І ты не можаш на ёй катацца. Потым у наступнай частцы ты можаш катацца на ёй. Пасля гэтага, таму што людзям спадабалася сакрэтная жывёлка чокоба. У трэцяй дакладна ёсць. Я не памятаю, з якой часткі з'яўляецца, але тут дакладна скажу, я сам здзівіўся, бо у першую я гуляў пасля 7-й фіналкі, і у першай якраз такі няма чокоба, я вельмі здзівіўся, я думаў, гэта фішка сусвета ў усіх ёсць. Просто як чалавек можа ўдзельнічаць і ў 33-й, і ў 32-й экспедыцыі. Ён не ўдзельнічае ў гэтай экспедыцыі. Ён спадкаемец гэтай экспедыцыі. То бок ён ужо мае нашыўку 32-й экспедыцыі, і ён будзе камандзірам 32-й экспедыцыі. То бок, ну, зараз гэта экспедыцыя адчальвае, і хтосьці павінны пакідаюць за галоўнага вось гэтага чала. Ён будзе галоўным для 32-й экспедыцыі і застаецца тут. Ён не адпраўляецца ў экспедыцыю. Я просто подумаў, што можа быць там больш за аднаго чалавека. Таму я пачаў правяраць нашыўкі. Таму што, магчыма, ёсць сярод гэтых 20, якіх мы налічылі там, магчыма, некаторы з іх ужо частка экспедыцыі нумар 32. Так, мы ўсё яшчэ не зусім паразмаўлялі. Вы бачыце, 3 гадзіны, блін, ну 2 гадзіны ў горад разглядаем. Ну, якая сканцэнтравана жанчына. Яна знайшла, дзе знаходзіцца экспедыцыя 0. Ён ужо дзеліць спадча на 33. Так, ён літаральна сказаў, што я атрымаў офіс па тыпу, я забыўся, выбачаюся, карцей камандзіра 33. То бок ён ужо як бы ў моманце атрымліваецца, ён будзе наступным камандзірам. Так, яна знайшла пазіцыю, дзе знаходзіцца экспедыцыя 0. Вось гэта самая першая экспедыцыя, то бок вось гэтае ўсё цікава. Штуку 67-гадовай даўніны. Шмат тэрыторый яшчэ змянілася, ну, па тыпу, як это... Ну, карацей, тэрыторыя змянілася. They're the only expedition with any survivors, and they made it to the monolith, so... Пачакайце-ка. Гэта добрая стратэгія, паспрабаваць прайсціся па іх крокам. Яны адзіная экспедыцыя з выжылымі, і яны дабраліся да маналіта. Маналіт — гэта там, дзе на якім малюе гэта самая мастачка. То бок, атрымліваецца, першая нулевая экспедыцыя забралася далей за ўсіх.
бачыцца ўвесь час, і гэта адзінае, як у яго хоць хтосьці выжыў. Assuming the records are correct, my calculations are correct, that they left clear markers, that road conditions haven't changed, that... Яна кажа, што гэта, ну, не настолькі усё проста. You need a drink. Go away, Gustav. Моноліт у зоне, дык гэта іншы моноліт. Моноліт не... У кожнай гульне па моноліту, разумееш? Чым больш гулін, тым больш павінна быць монолітаў. Hey. Hey yourself. You okay? Wanna talk about it? Yeah. Actually, no. That's okay. What about you? You say goodbye to Derek? Oh, that was over ages ago. Oh, sorry. I really thought you guys would work out. It's for the best. I need full focus on the expedition and our А team. гэта нармальна рукі. Дык рука, я так разумею, гэта ілюміна канвертер, гэта яго рука і ёсць, пра якую кажуць. Глянуў, сапраўды, з другой часткі з'яўляецца чакоба. Ну, я кажу, там гэта вельмі нечаканы факт, але ў першай Final Fantasy няма ніякіх чакобаў. Увогуле, нават і проста не з'яўляюцца нават у маленькіх праяўленнях аніякіх, проста там няма. Дарэчы, сюжэт першай Final Fantasy, гульня там, я не памятаю, 89-го года. Сюжэт аж мурэць. Скокі ў часе, перапільванне сусвету, гэта самая зацыкленая гісторыя, ну, карацей, спойлеры, блин, кабзда якія, але, карацей, сюжэтна першая частка вельмі нечаканая і вельмі гіганцкая гульня для свайго года. А у Луны правая пратэз. Пачакайце-ка, я не пабачыў, у яе пратэзы ёсць таксама. Yeah. We're all we have. Дайце-ка, Луна. У яе таксама... у яе таксама пратэз. Не, пачакайце-ка, гэта проста... Гэта не пратэз. Гэта пальчатка просто. Это у нас пратэз, у яе пальчатка. Ну, это тканіна ўсё. У яе левая рука у татуіроўках нейкіх дзіўных. Вось гэта больш цікава. Я думаю, у яе левая рука таксама нейкая магічная штука, але не пратэз, не. Glass of wine? Or a hug? Калі пра іх вядома, што яны выжылі, тады нехта павярнуўся, ці хаця б змог выйсці на сувязь. Яна літаральна ёсць выжылая. Былі тыя, хто выжыў нулевую экспедыцыю. Але, я так разумею, яны памёрлі адразу. Ну, як бы у іх быў ход, каб падзяліцца. Яны адправіліся ў экспедыцыю, вярнуліся, некаторыя з іх, і яны распавялі, што там адбываецца, і потым памерлі, таму што іх год наступіў. Не, пачакайце-ка, гэта ж не абавязкова яны ўсе гэтага адпаведнага году. Можа, нехта з іх пражыў даўжэй. Убачаюся. Першая частка аж, ну, ў 87-м выходзіла ў Японіі. Так, і гэта ачмурэць, таму што там ёсць гісторыя, я не ведаю, для тых, хто не гуляў, для тых, хто жадае пагуляць у першую Final Fantasy, калі ласка, дайце 2 хвіліны, калі я працягну дыялог, тады значыць, што я ўжо спойлерная частка скончылася. Для тых, хто проста жадае паслухаць, Final Fantasy, першая частка, сюжэт, коротка вам апавядаю. Усё пачынаецца даволі проста. Галоўныя героі з'яўляюцца ниадкуль... карацей, на каралеўства нападаюць злобны лорд з поўначы. Яны жадаюць ад яго абараніцца, і з'яўляюцца 4 героі, якія гатовыя выратаваць гэтыя там 4 героі, залежыць ад таго, якія класавыя вы бярэце, і яны па тыпу выратаваць ад злобнага лорда, паўночнага лорда дэманаў, карацей, і каралеўства. Гэта завязка гісторыі. Гэта першы сюжэт пра лорда, гэта першыя 5% гульні. Вы адпраўляецеся на поўнач, адпраўляецеся ў яго замак, перамагаеце гэтага лорда, і ўсё на гэтым. Ну, я не памятаю, штосьці ён робіць, карацей. Я вось гэты момант, дарэчы, даволі даўно просто праходзілася, 15 гадоў таму. Сэнс які? Вы лорда перамагаеце, потым такія, сусвету нестабільнасці. Героі, нам трэба выратаваць сусвет, таму што 4 крыштала, элемента, на якіх трымаецца ўся магія і ўвесь сусвет, калі ласка, яны не ў неспакою. Калі ласка, пойдзіце, разбярыцеся з гэтымі крышталямі нашага сусвета. Іх 4 штукі. Ты ідзеш і разбіраешся, з кожным разам ты разумееш, з кожным крышталём ты разумееш, што сусветам усё не проста так. І вось гэты лорд, якога ты перамог у пачатку, ён насамрэч з-за таго, што ты яго перамог, ты стварыў гэты дысбаланс крышталёў, і гэты лорда вы зараз і стварыце. І потым вы адпраўляецеся ў мінулае, каб перамагчы гэтага лорда, і карацей, гэта ўся гісторыя, яна поўнасцю зацыкліваецца. Я зараз настолькі дрэнна распавёў гэта, што проста жудасць, але сэнс такі, у вас гісторыя, якая замыкаецца ў самы пачатак,
Вось, і гэта гульня 87-го года. Па тыпу, у вас гісторыя з скокам у часе, з выратаваннем сусвета і замыканнем гісторыі, і тады зразумела, адкуль узяліся гэтыя героі, і ведаеце, як па тыпу канцэпт, што невядома, хто, калі яны з'явіліся ўвогуле. Яны быццам бы заўсёды існавалі, і яны ў тысячагоднім цыкле бясконца знаходзяцца, такім чынам падтрымліваюць існаванне гэтага сусвета. Гэта сюжэт першай часткі Final Fantasy, 87 год. У гэты момант Супер Марыо яшчэ у вас, канкурэнт гэтай гульні Супер Марыо, каб вы разумелі. А далей я працягваю зараз, каб людзі разумелі. Вітаю ўсіх, вяртайцеся пасля спойлернай часткі, тыя, хто спойлерную частку не хацеў чуць, можна вяртацца. Так, першая частка важна ў 87-м, так, Square Enix, напэўна, былі адныя з заснавальнікаў жанру. Не. Final Fantasy гэта Dragon Quest. Ну, па тыпу Dragon Quest, по-моему? Так, Dragon Quest. Яны імітавалі Dragon Quest і амаль разарыліся на... Ну, Final Fantasy выцягнула Square Enix. Ось, гэта быў субпрадукт абсалютна кампаніі, на які было не шмат надзей. Ну, по-моему, зараз, калі не блытаю. Я, по-моему, гісторыю персоны ўвогуле спрабую згадаць. Не, мне падаецца, гісторыю персоны блытаю. Final Fantasy, карацей, яны імітавалі Dragon Quest. Яны спрабавалі паўтарыць поспех Dragon Quest, якога ўжо было некалькі частак. Заснавальнікамі жанра, яны адныя з заснавальнікаў жанра, гэта, выбачаюся, я неправільна цябе прачытаў, Вячеславович. Яны сапраўды заснавальнікі, адныя з заснавальнікаў жанра. Але яны ў сваім выпадку, яны трохі змянілі формулу Dragon Quest і пакінулі. Ось, і як бы, ну, замацавалі яго. Dragon Quest не JRPG, а RPG. Ну, пытанне яшчэ. Таму што там таксама партыйны RPG з тым самым. Ну, JRPG, як адгалініванне ад RPG, гэта зразумела, але яно пабудавана на абмежаваннях кансоляў. Ну, па тыпу на железе нейкім. Who exactly are you talking to? They cut servers from the budget years ago. The ultimate indignity. A farewell party where we serve ourselves. There's a metaphor in there somewhere. Я так разумею, раней экспедыцыі ўсё ж такі былі крупней, чым гэта. Это ўжо па тыпу адны з непапулярных экспедыцый. У першай частцы Dragon Quest дакладна не памятаю партыю, яна заўсёды была партыйная. Я зараз блытаю нешта. And I am prepared to live. Зараз ты мне настолькі у сэнсе. Я просто не гуляў у Dragon Quest, таму магу слусіць, але Dragon Quest. Так, першы самы. Серыя Dragon Quest, самы першы Dragon Quest. Так, гульні, галоўная серыя, мяне цікавіць першы Dragon Quest. Бла-бла-бла, геймплей. Dragon Warrior Single... Так, добра. Ага, не, ўсё ж такі не партыйная. Я просто памятаю, што... гэта... Два галоўных персонажа, гэта герой. Так, ладно, добра, першая не была. Першыя часткі дакладна не былі тады. Хутчэй за ўсё... Якога года? 86-го. Блін, а калі там Dragon Quest тады пачаў дадаваць партыю? Бо я памятаю, што асаблівасць была якраз такі у яшчэ... Ну, там нешта... Можа быць, на сапраўды гэта было так. Слухай, Вячеславович, я памыліўся. Значыць, мне падавалася, што Dragon Quest партыйная RPG самага пачатку была. Але гэта дзве серыі, якая адна ў адной забіралі некаторыя кавалкі ідэй і, ну, як бы, скажем так, спаборніцтва Dragon Quest і Final Fantasy прывяло ў выніку да жанра, скажем так. You're such an idiot. Hey. We've got your Lumina converter, yeah? I believe. I'm ready for my Lumina. Yeah, well, we've only tested it here. Who knows what we'll meet on the main continent? На галоўным кантыненце, то бок яны раскол. Я спрабую зразумець, што ў гэтым сусвеце адбылося. Раскол адбыўся, і гэта якраз такі яны адкалоліся ад сусвета ў сярэдзіне акіяну. Інакш яны былі бы як частка кантынента, і на кантыненце якраз такі яны на кантынент і адпраўляюцца. І маналіты знаходзяцца на гэтым кантыненце. Вельмі цікава, ні халер не зразумела. Я магу яшчэ раз токен адкрыць? Мне патрэбна гэта самае, токен яшчэ жадаю. Каб набыць карысную рэч.
one token is a... У мене нема токена, женщина. Де я його здобуду? Go have some drink. Ніхто не поділиться токеном. З тобою так само Come, розмовляю. let's play some cards. No way. Ah, it's just what sore Ось losers рядом чел не say. розмовляю. Come now. You're going to be a little cautious mouse with the paintress too. Сетов з Польські. Білоруська гульня Hollywood Animal з Мінська тепер у продажі. Яна у продажі вже пару тижнів. 2-3 тижні. Хто не гуляв у Hollywood Animals, погуляйте у Hollywood Animals. Коли вам подобалося The Movies, вам може сподобатися, але вона така більш зморочна со своїми проблемами, і я її вже рекламував кілька мог, тому що сам гуляю я є і мені подобається. Cautious is good. Keeps you alive. За 12 просвіка. Ось, тим більше. Ну, реально 2 тижні, як я сказав. We're expeditioners. Stay smart, yes, but be bold, huh? You can't win if you Весь don't частки сюжети, пам'ятаю, був максимально простий. Вирятувати принцесу. Геймплей, годину провансовуєшся на місце і переходиш на наступну локацію і так по колі. Ну, знову ж, якби, я не думаю, що там перший Dragon Quest був супер крутим, але він розійшовся вельми добре. Ну, він був вельми популярний. І на хвалі поспіху його якраз таки Square Enix поспробували зробити свій клон, якби, гэтага самага, свой клон Dragon Quest, і у выніку там атрымалася такая, што там зоркавая каманда ў выніку сабралася. Ну, разумееце, там праект, які быў увогуле сайт-праектам, які ніхто не верыў, таму што, ну, не халеры. Вось, але ў выніку сабралася зоркавая каманда, просто по тыпу майстры, якія проста зацікаўлены былі, яны жадалі зрабіць, і пры гэтым Final... я узгадаў, не, ўсё ж такі Final Fantasy была апошняй надзея студыі. Таму што яна таму і называлася апошняя фантазія. Назва Final Fantasy гэта літаральна іх назва адчай па бюджэце. Таму што гэта альбо яны зробяць добрую гульню, альбо студыя закрываецца. Тут таксама будуць партыйныя бойкі, яны будуць, так. Money's no good out there anyway. Why are you trying to fleece me? Because winning's fun. Вы бачыце, што так доўга ў горадзе вошкаюся. Я шмат чаго распавядаю, і зноў жа сёння раптоўна стрым. Гэта не зусім па раскладзе, зусім не па раскладзе звычайнага, таму сёння трошкі начылі і напаразмаўляць. Вось. Зараз гэта, дарэчы, зараз размова важная для сябе, потому што яна прасунецца ўжо далей. Для тых, хто толькі вывучыўся, давайте хутенька прабяжымся па сюжэце, бо размаўляў я да халеры, а сэнс можна упакаваць даволі проста. Мы знаходзімся ў сусвеце, у якім кожны год паміраюць людзі, якія вышэй за пэўны ўзрост. У нябёсах на маналіце, далёка там на кантыненце асноўным, мастачка, такая гіганцкая, па тыпу як тытан такі, падымаецца з свайго месца, і кожны год піша наступную лічбу. Яна пачала з 100-й лічбы, і кожная лічба як бы зніжаецца, з кожным разам зніжаецца. Вось, зараз на маналіце напісана 33. І ў гэтым сусвеце кожная, калі лічба змяняецца, усе людзі гэтага ўзроста паміраюць. То бок, як толькі лічба змянілася, усе людзі памерлі такога ўзросту і вышэй. Вось, такім чынам сусвет як бы бясконца памірае. І дакладна ў пэўны момант загіне поўнасцю, і людзі тут ненавідзяць гэтую мастачку, яны спрабуюць яе перамагчы. І таму кожны год яны адпраўляюць экспедыцыю. І мы частка экспедыцыі нумар 33. Галоўны герой літаральна, ну, днём, ось падзеі зараз увечары адбываюцца, ён днём, літаральна некалькі гадзін назад бачыў, як яго каханая памірае, таму што ён ведаў, што яна ў гэтым годзе памрэ. У іх ёсць цэлы фестываль гэтаму прызначаны, калі адпраўляюць людзей, ну, па тыпу, як гэта, развітваюцца з людзьмі, якія ў гэтым годзе памруць. Такая штука. Экспедыцыя штука непапулярная, усяго 20 чалавек адправіцца на кантынент і паспрабуе хоць нешта з гэтым атрабіць. Але ў іх ёсць новая тэхналогія люмінаканвертар, якую зрабіў наш галоўны герой. Ну, вось. І гэта дзяўчынка таксама з намі паедзе, Маэль. I know. Look, I know we've been over this, but as your guardian, I need to say this one more time. Ён яе ахоўнікі, то бок атрымліваецца, як разумеў, ахоўнікі гэта тыя, хто прыглядаюць за больш маладымі. Ну, то бок з-за таго, што шмат людзей застаецца без бацькоў, то ёсць ахоўнікі, якія, то бок людзі, якія проста, ну, скажем так, ну, карацей проста сачаць, як гэта, прымаюць да сябе дзяцей і вырошчваюць іх.
The rest of us Wyglądają only have a year za nimi. left, but you've got 9 good years before your Gamage. Так, яна адзіная чалавек, які... Крышка, что такое? Не пришла знову. Крышка. Літаральна передо мною стала, стоїть, на ній глядить. Глядите, монітор закрываю. Глядзіце, яна адзіная ў гэтай экспедыцыі, хто не памрэ ў наступным годзе. То бок экспедыцыі сталі спачатку, я так разумею, яны былі вялікія, і тыя, хто ждалі выправіць штосьці. А потым яны ўсё менш і менш іх станавілася, і літаральна набіраецца толькі з тых людзей, якія адчайныя і жадаюць, ведаюць, што памруць у наступным годзе і спрабуюць у гэты апошні год штосьці змяніць. Вось. А для яе, да яе гамажа, то бок да яе смерці, засталося яшчэ 9 гадоў. То бок яе ёсць яшчэ нармальна пажыць можа, але вось адпраўляецца з намі ў экспедыцыю. 1 year out there is better than 9 years in here. Лепей 1 год там, чым 9 гадоў I тут. know you think that. If anyone should stay, it's you. You have friends and family who want you here. До речі, монтажеру я знайшов з композиторами, гэта размова зараз праходзіць за Animal. До речі, монтажеру я знайшов з композиторами, але постпродакшн быў гаўно, як быў гаўно, так і застаўся. Відаць, трэба тэхналогіі абсталявання набываць. Але дзе? Я вось да гэтага моманту я не зразумеў, он гэта сам у Hollywood Animal, для мяне не вельмі зразумела. Там казалася, што ты тэхналогіі можаш набываць дзесьці. Я, мне падаецца, ўсё пераклікаў. Я на літаральным пачатку, калі ты туторыял праходзіш такі, ну вось вы потым набудзеце. Спачатку вы не будзеце рабіць у сябе, вы набудзеце тэхналогіі. Я тэхналогіі, я па тыпу зрабіў сабе аддзел па тэхналогіях, і мне падаецца, я новыя тэхналогіі нават не вынайшаў альбо што. Ну, карацей, я не разумею, як гэта павінна працаваць. Я так разумею, тэхналогіі вы павінны набываць усё роўна. Вы не самі вынайдзеце штосьці. Я не зразумеў, дзе гэта рабіць, альбо як вы знаходзіць новыя тэхналогіі. Толькі студыі можна, ну, па тыпу, даследавальніцкія праекты, якія паляпшаюць тэхналогіі, якія ў вас ёсць, вось яны ёсць у мяне. А вось каб знайсці новае, я не зразумеў, якая менюшка там павінна за гэта адказваць. Таму што не хапае постпрадакшена, ну, якаснага ў канцы. Ну, там, чым далей забіраеш, тым больш постпрадакшена не хапае. Мае відэо пакуль толькі з дэмкі, я паўнавартасна яшчэ не пагуляла, бо то Богемія, то Луізіана. Што? Богемія, Луізіана? Што? У мяне паведамленне прыйшло, што можна набываць, але як не зразумела. Вось, па тыпу, вы знайшлі такая тэхналогія, ласка, карыстайцеся. І я не зразумеў, як мне гэта карыстаць, дзе там набыць яе. Вось. Там, ну, у прынцыпе, моя-то асноўная праблема ўсё роўна не ў гэтай тэхналогіях, таму што ў мяне асноўная праблема грошай не хапае, там, ну, я з акторамі неправільна менеджу, трэба паспрабаваць па-іншаму трошки. Вот. Ладно, выбачаюся, переключуся на Hollywood Animal. Крутая гульня, карацей. Хто не гуляў у Hollywood Animal, пагуляйце. Вельмі крутая гульня. Я не таму, што рэкламую, таму што беларусы, пагуляйце ў беларускай, ведаеце. Я рэкамендую вам шчыра, як крутую гульню. Я вам магу парэкамендаваць тут так же сама Clair Obscur, мне вельмі падабаецца. На жаль, я вельмі шмат рэнджу і мала гуляю. So do you. No, I don't. Emma thinks of you as family. Lumia is not my home. Not the way it is for you. Їй нешта так собі не подобається на Besides, мір. this way I can keep an eye on you forever. Right. Because she needs eyes everywhere. Shush. You're lucky you have a sister who cares. Зрозумів, то Kingdom Come Deliverance, другий, то Souls of Midnight, але я скончила другу вчора. Ага, а Kingdom Come Deliverance ти ще проходиш, так? Doubly lucky. Since now I have 2. All right, enough chit-chat. Come on, old man, let's have a duel. Знов, що це за дівчинка така? Давай дуель. You're pretty much the oldest man in Louvier now, no? Come on. This time, I'm not messing around. Так, рематч. Так я і перемог її, рематч. Чому я не посилаю так мало людей? Так це саме, ну, охоче. Так, чому я не посилаю так мало людей? Чому не відправити армію літерально усім городам? Чому б не відправити більше експедицій на год? А то у їх тут гамон світу, а яны 20 чоловік на год управить і все. Яны відправляли експедиції, так розумію, раніше не були великі, тому що охочих було шмат. А зараз усі сконцентрувалися на тим, каб пожити, ведаєш? І все, яны стаміліся. Яны просто стаміліся за 60 год. За 60 год гэтага гаўна яны, я думаю, першыя гадоў 5 яны херачылі як маглі. Ва ўсе свае рэсурсы. Не, я прыйшла полностью абедзве часткі. Спачатку другую, потым першую, з ачыўкамі на амаль усе квесты. Я зразумеў.
І гэта тое, што засталося, гэта людзі, якія проста адчайныя ўжо. То бок яны літаральна, вось як мы размаўлялі з насельніцтвам горада, яны ўспрымаюць тых, хто адпраўляецца ў экспедыцыю, як чувакоў, якія проста вырашылі, ну, па тыпу, у нас свой эскапізм, і вы карце хернёй, вы эгоістычныя прыдуркі, караце, вы займаецеся хернёй. Нічога у вас не атрымаецца, забейце. Вы хернёй займаецеся. Вось такое меркаванне ў гэтых людзей і, ну, скажем так, ну, адчайныя, караце, адпраўляюцца у першую чаргу. Альбо вельмі аптымістычныя людзі, якія спадзяюцца, што можна ўсё выправіць. Тут уже як паглядзець. Так, спрабуем яе прабіць. Блин, заваліў трошки праверку. Парыгава не атрымалася. Давайте, у мяне ўсё яшчэ не зараджана атака Люмьера. Не, давайте просто звычайную атаку, у мяне не хапае пунктаў дзеяння, потым будзе. Я не тую кнопку натискаю. Не ту кнопку натискал. Так, блин. Здоровья мне хопить пережить я наступную атаку. Хоча вообще не, коли я зафейлю. Давайте ризикнем. Блин, запорол. Так, оверчардж готовы. А энергии на оверчардж не хапаем. Так, блин, что я могу? Мне вельми важно подбегнуть наступных атак. Ну все, не подбег. Да я смерти от распаду на пелёстке яшчэ 9 год, так? Я на адзіны такі чалавек. Мне не атрымалася красей перамагчы. А я могу паўтарыць, так? Не могу. Ну, дзеці нас звычайна перамагаюць ва ўсіх гульнях. Уже разабраліся. Emma's here. Your sister's going to be looking for you. Гэта Эмма, гэта яго сестра. Our beloved chief counselor. Yeah, I should go talk to her. Don't get too drunk. Яна кіраўніца рады ўвогуле. My darling sister has arrived. She'll kill me if I don't say goodbye. То бок ёй 15 год. Не атрымліваецца не. Ну, ёй яшчэ 9 год, ёй насамрэч 23, 24. Сестричка, вітаю. The chief counselor honors us with her presence. What? Still mad I'm going? This is the definition of a fool's quest. My brother's not usually a fool. I've heard you say otherwise. Але кожны год ёй робіцца на год больш. Ну так. Гэта лагічна. Ты маеш рацыю, РВД. То ёй 15 тады атрымліваецца. Штосьці у мяне мабільнік. Мабільнік нешта вырубіўся. Нават калі бы каты ўсё ж такі улегліся, яны, дарэчы, так і не улегліся за 2 гадзіны. Мобильник такие хоп перезагрузится, я бы вам не смог ничего показать. Мобильник нечто помню. Не ведаю, нечто дивное на себя поводить, опошним часом. You and I both know the political complexities that necessitate the expedition. It's vital for morale, but it's a bloodless guillotine is what it is. А Baldur's Gate перший проект 500. Дякую велике. You should put that in your speech. Very motivating. They might just find a guillotine for you too. There are so many things you can contribute to here in Lumiere that'll have a real impact. Em, you're doing great work, really. Getting things ready for the last generation. You've got it well in hand here. Let me do my part, out there, and win us a chance to live. We're never going to see each other again. Ну, яна літаральна развітваецца і... Яна спрабуе яго пераканаць, каб ён не ехаў у экспедыцыю. You're so busy anyway. I barely see you. Just take care of Mael, okay? Can't believe you're letting her go with you. Me? You're her guardian too. You stop her.
We're her guardians, not her jailers. She really wants off this island. Don't you have a speech to give? З іншого боку, разве я її опікуну, вона ще мала. Я так розумію, що позицію охоўніка ти все одно, ну, типу, опікуна, яна заўсёды застаецца. Ну, нема такого, што типу, о, вырас, і потім яна ігноруецца. Гэта літаральна людзі, якія табе замест бацькоў. You mean the one you so kindly wrote for me? Just suggestions. I thought it might help you understand. I do. Understand? I just... Може, він так само дрэнна мотивація. Не, ну мае сенс, карацей. Так, атрымліваецца, што ёй зараз, ну, 10-15. Так, 9 плюс 9 — 18, і то, ну, так, 15 гадоў ёй атрымліваецца. Anyway. Я нешта забываюся, што так яна ў глыбакі ідзе. Так, у яе будзе прамова перад гэта скончыць фестываль, і экспедыцыя нумар 33 адправіцца. Мы нарэшце, я віншую нас, 3 гадзіны я трындзеў, і ледзь горад праходзіў, і мы нарэшце адправляемся ў экспедыцыю. Вы бачыце, для тых, хто глядзеў ужо пачатак, я разумею, што ён тут лоравы і, ў прынцыпе, падсумоўвае тое, што людзі так могуць коратка распавесці, і ён даволі доўгі, шчыра. Expeditioners. The Sword of Lumiere. We honor your dedication. Я спробую зараз подвести вогонь. Мочаюсь? А, ні. For granted. That you dedicate your final year of life to keeping hope alive for all of Lumiere. Some of you are leaving to change the world. Others to discover the secrets of our universe. Some to protect loved ones. Others to find meaning in our all too short lives. As you sail into the unknown, know that Lumiere stands with you. When you battle the Paintress, know that Lumiere fights with you. Let the stones of her monolith crumble. Let her body lie at the end of the world. Unable to paint another death, let the stars no longer be hidden by her oppressive silhouette. Let the world once again watch the sun rise without the shadow of her cursed figure. May the wind of renewal take you to the ends of the earth. Tomorrow comes. Thanks to you. Expedition 33. Я люблю, калі заставка ставіцца дзесьці па тыпу на 3-ю, 4-ю, можа нават 5-ю гадзіну гульні. Кожны раз падабаецца. Это загрузка, я так разумею. Так. Ці можна іх лічыць сталкерамі, раз яны ідуць да Моноліта? Ну, усе мы трохі сталкеры. Хоблі, що далеко все напишу.
ready. You're old. How did you survive the Gomage? Which expedition are you from? Fall back! To go! He's not following. Putain! What the fuck? Who the fuck was that? Merde! What do we do now? Regroup at the rally point. The Indigo Tree. Come on! Move! Fucking snap out! Вось так вось. За гэтай катсцэнай я вырашыў, што я буду гуляць у гэтую гульню. Такі, мне падаецца, гэта двухгадзінны момант у гэтым самым пачатку гульні, калі мы былі ў горадзе, і спакойны сумнаваты момант. Спецыяльна для таго, каб гэты вось момант біў мацней. Мне падаецца, гэта вельмі важна было. Вось так мы высадзіліся, але ў апошні момант нам быццам бы нанеслі ўдар.
Давайте увогуле падсумаванне гэтай сцэны, так? Па-першае, ну там чэл гэты, які стары, ён быццам бы, мне падаецца, альбо яго культур быццам бы з іншай экспедыцыі. Нешта ў яго там, па-моему, сімвалы экспедыцыі былі. Іх ледзь можна было заўважыць, але мне падаецца, яны там ёсць. Я не ўпэўнены, я не на 100% ўпэўнены, мне падаецца, пабачыў. Мы высадзіліся на бераг і літаральна сустрэлі адразу вынеслі ўсіх. Зараз пайдуць тэорыі і спекуляцыі. Што калі экспедыцыя Zero раздзялілася? Былі тыя, хто выжылі, а тыя і былі тыя, хто засталіся. І вось тыя, хто засталіся, яны якраз такі варожа чамусьці пачалі ставіцца да тых, хто прыбывае сюды. Чаму, не ведаю. Ну, па-тыпу, гэта ўсё проста прыдумка моя зараз. Ось, нам у любым выпадку трэба збіраць інфармацыю і трэба знайсці рэшту экспедыцыі, калі атрымаецца. Я не разумею, чаму мы выжылі ўвогуле. Вось гэта вялікае пытанне, таму што нас відавочна там атакавалі, і пасля гэтага галоўны герой вырубіўся. Як жа прыгожа, а? Так, статус экспедыцыі. Вы можете агледзець статус экспедыцыі і выкарыстаць хромаэліксір, каб вярнуць здароўе без таго, каб прерываць сваё даследаванне. Статус экспедыцыі паказвае імя на назву бягучай лакацыі злева зверху, я так разумею, бягучае заданне і так, што патрэбна для даследавання, ну, што, дзе што націскаць. Ага, і справа у нас хромаэліксіры. Угу. Калі ў экспедыцыі ўсё дрэнна, выкарыстоўвайце хромаэліксіры, каб аднавіць усіх персанажаў. Яны папаўняюцца на кастрах мясцовых. Добра. Мясцовы эстус. Захавацца я ж не магу, так? Вось інвентар у мяне нарэшце з'явіўся. Переключаться. А, вось могу переключаться, все нормально. Недавно атрыманае, што гэта такое? Зброя. Добра. Піктасы, зброя, здольнасці, якія абраныя. Абярыце вылучаныя люміны. Выкарыстаць на слотах. Добра. Выгляд. Вот, давайте выгляд зменім. Назад. Мне падабало. О, выгляд наш. А, гэта просто колер іншы. Не, мне давайте такі. І давайте стандартны гюставаўскі. А то ён яшчэ катсцэны пререндер не на рухавіку. Таму як бы выглядае, ну так, што мы без конца будзем знешні выгляд змяняць, а лепей няхай будзе оставацца адно і тое ж. Квеставыя прадметы, дзіўныя піктасы, запісы. Што вы такое? Lumina Point. Что такое Lumina Point? Я не упэўнены. Давайте паспрабую Lumina Point выкарыстаць. Мне вось цікава. А, тут нельга. Добра, гэта дзесьці яшчэ патрэбна рабіць. І захавацца я ўсё яшчэ не магу. Захаванне аўтаматычнае, альбо як гэта працуе? Зараз будзе бойка. Так. То есть как раз таки мне подсказывают так, слабые кнопки. Как бы знайсці это слабое место. Вы же это лично слабое место, не? Ну, это выглядает как слабое место. Правильно?
Но астатнім я як бы не бачу нічого такого ў яго. Так, мне патрэбна будзе яшчэ... Ці магу я здольнасць? Люмьера Саулд. Давайте яго паспрабуем. Няблага пробілі. Ау. У мяне дзеянняў колькі засталося? Одно. Мало. Но мне атрымалася парыраваць. Здольнасці. Оверчарж не атрымаецца. Люмьера Соул. Давайте яго. Не атрымалася і... Оп, ухіленне атрымалася хоць. Не помер. Так, і оверчарж. Атрымалі дастаткова? У нас не хапае пунктаў дзеяння. Ну і так яго даб'ем. Нормально. Але складана, амаль памёрлі. На яго перамог, ён просто разваліўся на кавалкі. Пры гэтым не на пялёсткі, як, ну, людзі, напрыклад, разваліваліся, а просто знік. Але пытанняў усё яшчэ да халеры. Гігантская просто колькасць. Так усё яшчэ носіць на оку. Галоўна, каты не спакойваюцца, яны ўсе весь гэты час жадаюць чалавек, ты што робіш? Ідзі кармі нас. У сэнсе, а лут? Ну, які лут? Лут не з'явіўся. Лут павінны былі даць у канцы бойца. Не далі. А можна кота у іншы кут перасадзіць, а то хп не бачна. Выбачаюся? Так, не падумаў нешта. Так, давайте кота. Так, не хаваем яго. Просто перасунем яго. Я вось так зраблю яго. Няхай. Я ў іншы кут не буду, бо мне падаецца, там таксама ёсць нейкая інфармацыя. Амаль памёрлі? Ну, як мінімум, я спадзяюся, не будзе такога, што будуць нейкія ворагі, якіх кабздаек складана перамагчы мне. Так. Гэта ўжо, бачыце, вельмі важны момант. Дагэтуль была як прырода і... пачакайце-ка, гэта слупы, гэта літаральна, быццам бы сляды... Я не ведаю. Што здарылася з сусветам? Мясцовасць змянілася. Просто бачна сляды людзей, і потом раптоўна абсалютна іншапланетнае быццам бы асяроддзе. Ну, як іншапланетнае, ну, такое. Вось бачце лаўка, просто з нехалеры тут. Прыгажусь такая, а? Зноў ворог, не? Халера. Нагадывае ворага. Альбо не. Гэта не, гэта ворог, просто ён мёртвы. Ён праткнуты. Альбо мне падаецца, альбо я прыдумываю зараз. Вот это так, быццам бы яго праткнулі, і вось ён насаджаны такі вось стаіць. Узлезці, як я бачу. Выглядае, дарэчы, як рыштунак экспедыцыя выглядае штука. Оу. Вось гэта коп'я. І яго як зброю выкарыстоўвае гэты наш вораг, ну, які нас спрабаваў зараз забіць. Ён яго выкарыстоўвае як зброю. Бачыце, гэта экспедыцыя. Гэта ўсё людзі з экспедыцыі. Толькі ў іх галовы чамусьці каменныя. Іх шмат. Да халеры. Якая гэта... У нас ёсць нумар экспедыцыі? Якая гэта экспедыцыя?
Номер, ваш номер. Ви яка? Не бачу номера ніде. Яка ви експедиція? Там де повинен бути номер, я на чомусь... Чомусь там номера нема. Може бути, яны раней не адзначалі экспедыцыі? У пэўны момант яны пачалі, але гэта экспедыцыя яшчэ да таго моманту, як яны... З іншага боку, я бачу кроў. Можа быць, гэта наша экспедыцыя? Я не разумею. Чаму яны камедныя ўсе? І трупы ўсё яшчэ працягваюць. А ё-моё тут. Чырвоненькія. Скажам, што гэта расліны, так? Мы нічога не будем придумаць. Просто чырвоная расліна такая дзіўная. І звычайны чырвоны туман. Нічога дзіўнага. Самы звычайны чырвоны туман. А ё-моё! Это 33-я. Тут их значно больше, чем собиралось отправляться. Что за холера? Это та, якая была з нами літерально перед гэтым, перед отправлением в экспедицию. І тут починається третя персона. We both die. Так, по-азерски докладно. Hey. Але гэта третья персона, конечно. Толькі ў третьей персоне гэта было прикладно. Правильно голову. Wake up, Gustav. Lune. The others. I know. We're the only ones left. You don't get to die. It's just a matter of time before we're already dead. Look around, look. This is not a foregone conclusion. When one falls, we continue. Get up. We need to find a safer place. There are Nevrons around. Lucien. This is not the place. Алера. The Lumina converter seems intact. It's about time we test it in real conditions. А, Lumina конвертер гэта не яго рука. Гэта нешта іншае. Putain. Так. Яго є слабе место, я бачу слабе место. Давайте у яго одразу. Не холера, є слабе место, но один, так, я больше не скористаюсь таким.
Далей. У меня здоровья ніякага няма, і лячэнне я там, прычас, не паспеў. Здольнасці. Я магу прабіць яму, атрымліваецца, зарадзіць сабе для оверчарджа, але... Давайте тады атаку проведем. Блин, провалил. Не атрымалася серію нанести нормально. Пляма люны. Люны здольности. Люны генеруют элементальные плямы. Ее здольности могут поглинать особистые плямы, каб полепшить их эффект. 5 типов плям. Так, святло можна використати замість любой іншої. Переключатися поміж імі, поміж її здольностями, каб атрымаць як мага больш. Плямы, добра. Права, гэта. Ага. У яе свая механіка. Калі у нашага Гюстава ён накаплівае зарад і выпускае яго, то у яе якраз такі комбінацыя розных элементаў. Есть бутылька лячэння. Яна там, на жаль, толькі на 30%. Я не ўпэўнены, што гэта не спыніць мой ход. Ну, я баюся, што гэта канец хода будзе. Ну, неблаго было бы скарыстацца, але калі прайграем. Ці тлумачэнне дзесьці... Ці тлумачыцца дзесьці, чаму яна босая? Пакуль не. Гульня нават вельмі такіх важных момантаў не тлумачыць да канца. Я так разумею, яны будуць потым, таму што яна па краху гульня даганяе. Проста яна кідае... Яна і так спрабуе нас кінуць як мага хутчэй у бойку, нягледзячы на тое, што мы правялі 2 гадзіны ў горадзе, проста размаўляючы з людзьмі. Так, здольности. Подпаливаем. Так. Генерация плям. Ледяная дида и подпаливание. Ледяная дида — это ледяная здольность, якая генерует. Ну, добра. Нам потрібно користатися здольностями, как генерировать. Генеруем. Атрымалося. Портьер. Ён портьер. Добра. Слабы да льда і атрымлівае літаральна трэцца ад мікрафон. Я не ведаю, для вас гэта можа быць жесть, таму што яна, ну, звычайна, мне нават кранаць мікрафон нельга, нават подставку пад мікрафон, каб вам не голос не было, але зараз яна просто прайшлася і пацёрлася ад яго. Усё больш і больш настойліва патрабуе ўвагі і жадаю, каб я не ведаў, так? Я не ведаю, вы чуеце, яна літаральна каля мікрафона зараз можу чуць трошки. Так, бутылька карыстае ход. Ось таму гэта для мяне не зусім варыянт. Так, не натискай. Натискаем зараз. Так, у большасці ворагаў ёсць элементальныя слабасці. Слабасць 50% больш пашкоджанняў, резіст 50 менш, полностью негативные и поглынание, она будет лечиться. Ну, ничего длинного. Треба знайти их слабости. Персонажи. Так. Запаволіванне — гэта дебаг, які запаволівае хуткасць персонажа на 25%. У выніку ён будзе не так часто хадзіць, але я не бачу, каб ён запаволіваўся моцна. Ён усё роўна ў сваёй ініцыятыве. Так. Лічыльнік экспедыцыі. Некаторыя могуць атакаваць усю экспедыцыю разам. Вы можете натиснуть РБ, как парировать и атаковать усю зону. Вот так. Экспедиция назад. Чудовно. Зразумеў механіку. Теоретычна, калі вы навучыцеся парыраваць і ухіляцца, то, у прынцыпе, ў гэтай гульні вы не атрымаеце нейкіх пашкоджанняў ні за якую бульбу, я так разумею, тому што па выглядзе ўсё парыруецца, ўсё ухіляецца. Так, лячэнне. Ці варта выкарыстоўваць яго, ці не варта? Мне сумневы ёсць вялікія, што варта выкарыстоўваць. Давайте выкарыстаем бутэльку. Бутэлька 30 здароўя, 30%. Гэта насамрэч не толькі шмат. 30% у 150 гэта не гігантская колькасць. Я больш згублю, калі прапушчу удар, то бок я ўсё роўна памру, калі прапушчу. Я 2 удары прапушчу і тады канец. Гэта не варта таго. Так, тады звычайна атака за яго. Ты, калі ласка, так. Поглынанне. Есть зараз ледяной и один светловый. Подпаливание будзе выкарыстоўваць ледяны, каб нанесці больш пашкоджання. Добра, то бок, ну, трэба глядзець, што паляпшае ідзея. Так.
яшчэ раз гляджу. Паглынае вось лёд для павышэння пашкоджанняў і атрута ў яе якраз такі дзеля таго, каб падвышаць ледзяную атаку. У выніку можна ротацыю рабіць. Паліў, але ён усё роўна яшчэ жывы. В отпаливании можно некалькі разоў нападаць, каб оп, і ён памёр. Я не ухіліўся. Так, у яе ўсё яшчэ ёсць магчымасць. Ці магу я паглынуць? Было б добра, калі б яна паказвала, што я паглынаю. Прадметы ажывіць можна? Оживить союзника Хавручника с 30% здоровья. Давайте використаємо это. Он поднялся, добре. І одразу на походить зараз. Чудовно, я думаю, буде більше. Оверчардж. Давайте зараз не повний оверчардж скористаємо, бо інакше не можемо походити. Есть. Доджер. Узровень перший. Один раз заход можна атрымаць сабе дадатковы яшчэ пункты дзеяння пасля ўхілення. We did it, Gustav. Let's see if your invention lives up to its reputation, shall we? І што ж гэта халяра робіць? Вось гэта штука, якая была падвешана ўвесь час. Я думаў, гэта проста прыгожванне. Works. We're not dead yet. Yeah. Come on. There might be other survivors at the Indigo Tree. Дрэва індыга. Гэта кропка збору, пра якую яны казалі. Але выглядае так, быццам бы ўся экспедыцыя ўжо ўсё. Просто і гэта ж не столькі людзей адправілася. Так, пиктасы можно взять, как бы увеличить статистику статы персонажа. Чим предметы, короче, наши. Ну, Пиктерс, Доджер, хуткость 12, крит 3, перший уровень. Угу. И дают пассивные эффекты люмины. Инвентарь. Не, почекай. Юстау. Пиктас. Берем Пиктас и опранаем. Это ось на ухиление. Краюшка уже просто у истерики зараз. Да. Блин, глядзець на час. Як я казаў, я хацеў сёння падрыхтаваць трохі гэты самы стрым па катлетках, каб паспрабаваць патрэніраваць, скажем так, на кухне здымаць што-небудзь. Вось, таму я пайду зараз буду карміць катоў, таму што ўжо час я затрымаўся, нават не заўважыў па гэтай бойкай. Зараз хутенька гэты туторыял пройдзем і я пайду карміць катоў, а потым буду ўжо займацца запісам. Так, пасля перамогі у 4 бойках з Піктасам вы станеце яго майстрам, і потым кожны Піктас мае унікальны пасіўны эфект, які называецца люмінай. Пасля таго, як вы навучыліся Піктасу, будзе магчыма актываваць яго люміну нават без апранутага Піктаса. Окей. Ось, адзін оставляем галоўнаму герою, ён адразу атрымае бонусы, але пасіўны эфект ён толькі атрымае. То бок у яго не будзе такого, што ён гэтыя 12 хуткасці атрымае сабе. Дарэчы, наконт хуткасці. Хуткасць 212, гэта насамрэч, што падвышэнне на 12, гэта не сур'ёзнае падвышэнне. У яе хуткасць 200, ну то бок аднолькава па замаўчанню. Добра. Давайте захаваемся. Я могу захавацца гуня? Калі я могу загрузіць папярэднія захаванні. Ага, і ўвесь час яно аўтаматычна захоўвае. У гульні ўвогуле няма свайго захавання. Добра, ладно, тады ок.
Шкада трошки, тому що хотілося б, каб була магчымасць, ну, потыку загрузіцца на нейкія моманты, там, перагуляць, можа, нейкія бойкі. Вось. На гэтым я буду скончваць, пойду карміць котоў. Я жадаю вам добрага дня, добрай нядзелі. Мы побачымся з вами літаральна заўтра. Заўтра мы будзем працягваць далей Алана Вейка. Вітаю, Бурбай. Літаральна на апошнім разу. Вітаю. Вітанне, я неяк няёмка атрымалася. З-за радуніцы ў аўторак не атрымаецца быць на стрыме, таму мой Blade of Darkness буду глядзець у запісы. Бурбай, глядзі. З-за таго, што ты быў адзіным, хто кідаў на Blade of Darkness, то мы можам зараз перароліць, а я Blade of Darkness вярну у гэту самую ратацыю. Мне не вельмі прынцыпова, якая гульня будзе, а Blade of Darkness, ну, Blade of Darkness уже падрыхтаваны, напрыклад. Вось, давайте тады, Бурбай, ты вельмі ўдала тады зайшоў. Давайте пераролім, у нас будзе зараз рулетачка зноў у нас. Для тых, хто не ведае, як працуе у нас увогуле галасаванне, галасаванне у нас ёсць гульня, якая перамагае на пятніцу. Пікер Вилл, я зараз шукаю. Але у нас ёсць яшчэ дадатковыя стрымы, акрамя пятнічных, на якіх можа перамагаць нават гульні, якія не знаходзяцца, ну, якая не перамагла ў галасаванні, а проста знаходзіцца дзесьці ў спісе. І вось гэты спіс справа зверху, які пралістваецца, гэта гульні, якія мы зараз паспрабуем, сярод іх выпадкова абярэцца нейкая гульня на аўторак. Гэта ўключна дадатковыя стрымы, з імі як атрымаецца. Вось. На транспорт Тайкун полетели, карацей, закидывать. На транспорт Тайкун Делюкс атрымлівае 1000, Broken Sword 1 атрымлівае 1000. Чым больш у гульні будзе балаў у момант, калі мы будзем круціць проект, тым больш верагоднасць, што яна пераможа. Так што зараз сам момант, калі у вас ёсць балы, і вы ждалі бы паспрабаваць, паспадзявацца, што яна можа... Калі вы жадаеце прасунуць сваю гульню, зараз сам момант, вы можете падзакінуць трошкі пунктаў, гэта падвышае шансы. Вось, на перамогу ў гэтай гульні. А я зараз вам переключу сцену, бо там усё роўна нікалі не адбываецца. Яшчэ на транспорт Тайкун Делюкс адпраўляецца яшчэ 1000. Давайте, ой, не тое. Дзе яно было? Так, я не тое захоп зрабіў, так? Не, ўсё нормально. Кола яшчэ пакуль не падрыхтаванае да канца, гэта вельмі выпадкова, я не глядзеў, не рыхтаваў яго. Так, дзе там яно наша? Даю яшчэ трошкі часу. Пашлі рэйдам да Бел Эш, там Death Stranding настрой пасуе. Так, ну, блин, я гэты самы Clair Obscur ачмурэнна. Гэта вельмі круто. Так, бяру спіс. Blade of Darkness у ім не будзе, таму што я яго яшчэ пакуль з лідараў не выключыў, таму нічога дрэннага не адбудзецца. Бярэм, ствараем спіс, я забраў уже ўсе результаты. Я тут заезжай хадзіла, а ты зноўку ў азартнай гульні кінуліся. Рагана, карацей, мы перароліваем на аўторак, таму што ў Пурбай не атрымаецца прысутнічаць на Blade of Darkness. Я яго вярну назад у спіс галасавання з той жа колькасцю пунктаў, якія ў яго былі, але мы зараз перакінем на нешта іншае. Таму што, ну, мне глобальна не прынцыпова, хоць і Blade of Darkness у мяне ўжо падрыхтаваны, я магу падрыхтаваць іншую гульню. Калі там асабіста праблемы не будзем. Дайсы мы выключаем, дарэчы, Арыган, нагадваю, што ў цябе ёсць 10100 балаў, калі я не блытаю. Вось таму, калі ласка, калі жадаеш на нешта іншае скарыстаць, то карыстайся. Мы, звычайна, не перакідаем для тых, хто не ведае. Мы, звычайна, так бала не перакідваем. Адкуль? Было ж 100. Ты б толькі пабачыла 100. Давай-ка я зараз праверу рэальна колькасць. Павінна быць гэтай самай, дайс Арыгана павінна быць 10 000 там нешта. Так, дайс Д'Ёкамаса бачу, дайс Арыгана 10100. А цябе ў пачатку віншавалі на Ватерлефт. Так, мы віншавалі цябе, ты прапусціла ўсё. Адыходзіла. Так, вось, бачыш, дайс Арыгана, то 10100. Так, Фрей ўжо проста не можа вытрымаць. Вашай рулеткі гэтая котка незадаволеная. Так, кап. Unreal Tournament я яго выключаю таксама, таму што не арганізую. Дайсы выключаю. Мне падаецца, ўсё я пачысціў. Калі трампіць, то мы проста пераролім. Яшчэ перамешваем, каб яно было больш такім выпадковым. Глядзіце, у спісе, чым больш балаў у гульні, тым больш верагоднасці перамогі. Пачынаем.
Вызначаем, во что мы будем гулять у аўторак. У аўторак мы будем гулять у Hollow Knight. Только не Baldur's Gate першы. Будем гулять у Baldur's Gate, боже. У Hollow Knight. У аўторак. Ну, гэта сёння вельмі нечаканы стрым. Я спадзяюся, зараз паглядзім яшчэ раз, хто ў нас галасаваў. Некалькі чалавек галасавала за Hollow Knight. Я зараз яго пашукаю, каб, можа быць, прыйдзецца шукаць гэтых людзей, каб яны не прапусцілі свой стрым. Так, Тэнчык, Яська гаспадар і Тэнчык. У нас два чалавекі ў асноўным галасавала за Hollow Knight, і ў аўторак будзе стрым па Hollow Knight. А зараз закіну твой бал на Baldur's Gate. Давай зараз наведзем парадак. Фрэя вельмі незадаволена зараз, выбачце, але яна літаральна глядзіць на мяне, так ты ахрэнеў, што ли? Так, твае балы, Аргана, адпраўляюцца на Baldur's Gate першы. Ой, не туды. Так, ось сюды. Baldur's Gate першы, яшчэ сюды. Ёсць. Это балы адпраўлены. Зараз я бяру яшчэ спіс лідараў, у нас пераможцаў, бяром Hollow Knight. Ён у нас быў на 3-м месцы, дарэчы, даволі высока, як і Blade of Darkness. Две гульні, якія даволі высока ў топе былі. Калі перамаглі, Blade of Darkness я замяню на Hollow Knight і дату замяню на... Это увесь радок полностью пераробіцца у нас на Hollow Knight. Зараз наводжу парадак тут. І вам аднаўлю тады спіс. І сёння у нас 27-е. 27-е, і перамога была у 16:00. Я вельмі незадаволеная. Вельмі незадаволеная. Я ўжо на паўгадзіны здармаўся з ежай. Вы разумееце, якая трагедыя ў котцы. У коткі. Так, ёсць, мне падаецца, на месца. Так, давайте я вам спіс яшчэ аднаўлю, каб у вас таксама адлюстроўвалася, як гэта выглядае ў мяне. Адправіў спіс. Вы яго зараз і не бачыце, таму што я не на той сцэне. Вось. Добренька. Вітаю, Рудзі. Стрым у нядзелю, нечакана, так. Я ўжо скончыў, насамрэч. Так. Бла-бла-бла. Там было толькі 100, а Дэшен Вінг было 10 000. Так, закінуў на Baldur's Gate першы, я жду яго на пятнічку, бо ў мяне будзе выходны, і я змагу паглядзець нармальны стрым. Цудоўна. Так. Так, дзякуй за стрым. Без праблемаў. Ну, я ведаў, што ты дзякуючы таму, што ў мяне зараз ёсць магчымасць рэальна паглядзець, хто за што галасаваў, то я магу сказаць, што дакладна рэдак ты галасаваў, і я магу пацвердзіць, і я тады магу нешта з гэтым рабіць, хаця б прымаць рашэнне, а то раней гэта было немагчыма. Так. Ну, добранька. Давайте я ўжо скончыў. Мяне каты зараз разарбуць 30 хвілін ужо, як яны павінны былі быць пакормлены, але мы ў бойцы і ва ўсім, таму нават не заўважыў, як апошняя гадзіна праляцела. Вельмі цікава. Clair Obscur супер падабаецца. Я хвалююся за тое, што мы прапускаем Blueprints. Я вельмі жадаю пагуляць у Blueprints, але тут столькі ўсяго прыемнага панавыходзіла, што я нават не ведаю, У нас Hollywood Animal ёсць, у нас ёсць Blueprints, у нас ёсць Clair Obscur, у нас ёсць Oblivion. Я жадаў яшчэ прайсціся па старым гульням Remedy і ўжо епіскапа. Я не ведаю, хто такі епіскап. Мы толькі знайшлі... Мы літаральна высадзіліся на востраў, перамаглі першага туторыял боса, ворага, і потым змагаліся з гэтымі самымі. Выкарыстоўваючы, туторыял, па сутнасці, бойцы. Oblivion, дарэчы, ўжо беларускі. Так, хто не ведае, Oblivion ўжо ёсць пераклад на беларускую, аўтаматычны пераклад. Так, выбачаюся, вельмі цікава з вамі ўсім паразмаўляць. Давайте я вас накірую да кагосьці яшчэ, бо трэба бегчы. Яна літаральна сядзіць у мяне на галаве зараз, каб вы разумелі, яна не вытрымае столькі чакаць ежы. Адпраўляюсь да Bell Ash, яна запусціла Death Stranding Director's Cut, і вельмі вайбово будзе падыходзячы пад тэму гульні, так таму
Адпраўляю вас да Бел-Эш. А з вами побачуся заўтра. І заўтра у нас будзе Alan Wake. Мы ўсё яшчэ яго не прайшлі, і нам засталося не той, каб шмат. Хутчэй за ўсё, некалькі стрымаў, там, можа быць, 2-3. Не больш. Думаю, не ўпэўнены. Да пабачэння. Так, раптоўны стрым з усім выпадку. Нечакана нават для мяне трохі. Паляцелі.